Доброй раніцы, добрый дзень усім. Зараз праверу гук яшчэ раз. Так, гук мне падаецца нармальна, добра. Вітаю ўсіх. Зараз я вам адразу пастаўлю фрэшку. Яна тут блізка ляжыць. Таму чакайце крыху, спрабую гэта наладзіць. Па падзеях экспедыцыі 33 мы зараз прайшлі поле боя, на якім, як расказаў нам новы наш персанаж, Верса. Я распавёў пра тое, што на гэтым поле боя адбылася бойка паміж экспедыцыяй і адзіным, ну, амаль усіх, каго забілі на тым поле боя, забіў адзіны неўрон. Каб вы разумелі, там проста бойня была жорсткая. І гледзячы на гэта, скажем так, гэта ўжо пацверджваецца не першы раз у гульне. Яны рэальна спрабавалі, кожная экспедыцыя спрабавала па-рознаму, яны спрабавалі шмат, яны спрабавалі вельмі рознымі падыходамі. І я разумею, чаму ў гэтай экспедыцыі, скажем так, не тое, каб шмат людзей прыехала. Таму што ўжо падаецца пасля столькіх спроб, і гэта ўжо, ну, хутчэй адчай, больш нагадуе адчай, бо яны літаральна спрабавалі ўсё, што ў іх было, увесь арсенал, усе магчымыя ідэі і варыянты. Магчыма, мы яшчэ пабачым даволі шмат іх, таму што яшчэ шмат экспедыцый мы не бачылі дзесьці па лову. Ну вось, але па выглядзе ўсё даволі, ну, сумненька. Вітаю. Ці позна я спаць лёг? Дзесьці каля першай. Таму, ну, як бы не супер позна, але і не ідэальна далёка. Дзюна зацягвае. Я учора запускаў кароткі стрым, ну, як кароткі стрым. 10 на 2 гадзіны я запускаў стрым па дзюне. Вось, трохі квестаў парабіў, патрындзеў з чатам. Так, где моя прилада-то? Вось она прилада. Зараз я вам фрэю пастаўлю, пачакайце-ка. Я не запускаю гульню спецыяльна, каб фрэйшку ў кадр адправіць. Так. Даволі каспіць. Пробуем яе не разбудзіць сваімі рухамі тут. Только пясочек. Ну, Дзюна зацягвае. Дзюна вельмі зацягвае. Дзюна даволі крутая. Я асцярожна ўсё яшчэ рэкамендую людзям, але я бы ўвогуле выжывачы не рэкамендаваў. Ну, па тыпу, ёсць выжывачы, па тыпу, як калоніі, напрыклад, яны мне плюс-мінус падабаюцца, але вось выжывачы па тыпу за гульца, ну, ты як бы сам гуляеш за персонажа, якім ты выжываеш, яны звычайна, ну, такія, яны ўсе аднолькавыя. Ну, шчыра, вам можна пагуляць у Вархейм, і вы, ў прынцыпе, бачылі ўсе сучасныя выжывачы. У гэтым праблема мая з імі. Так, вось, фрэшка ёсць зараз. Альтэрс німацыяў не, я спецыяльна пакідаю яго, Альтэрс мы разам паглядзім. Я яго не бачыў, пазбягаю стрымоў Рудзі і, карацей, я не ведаю. Вось. Альтэрс я не ведаю, наколькі ён добры, недобры. Нічога пра яго не ведаю, спецыяльна буду, ну, мы дэмку гулялі, мне спадабалася, мы дакладна ў гэта будзем спрабаваць гуляцца. Можа быць, нават пройдзем, калі добра ўсё будзе, мне спадабаецца, але, ну, як ідэя, як канцэпт, яна мне ў любым выпадку падыходзіць, так што, ну, паглядзім. Але Альтэрс будзе пасля гэтага самага, пасля экспедыцыі. Спачатку мы пройдзем экспедыцыю, а ўжо потым пойдзем за Альтэрс, і тут відавочна Рудзі ўжо адну базу загубіў. Я шчыра думаў, што The Альтэрс больш сюжэтная гульня. Я думаў, што гэта амаль не пра выжыванне. Калі ён базу загубіў, гэта, насамрэч, нечакана. Я думаў, што, ну, такое не адбудзецца ў гульне, якая ў асноўным арыентавана на сюжэт. Ну ладно, паглядзім. Працягваем экспедыцыю. У нас босс, які літаральна панціфік з Dark Souls'а, 1 у 1 просто чел. Давайте-ка, билд, мне патрэбна на яго перарабляць. По-моему, я просто не на другой фазе быў не гатовы для яго, ну, па тыпу атак. Ну, можа, там Вера Еўгенівна перахапіла кіраванне. Ну, 100%. Карацей, я паспрабую зараз панціфіка гэтага пару разоў, проста без нейкай змены билда, паглядзім, таму што я літаральна адзін раз яго паспрабаваў на папярэднім стрыме. Я не ўпэўнены, што я на максімум выкалаўся на ім. Першая фаза была занадта простая, другая раптоўна я нешта прадзяўбаў усё.
Everywhere we go, just death. Death and more death. Everywhere we go, just death. I don't want to see that anymore. Look, my I Elliot. thought you would understand. You said you spent your immortality burying the people around you. Doesn't any of this bother you? And you. Gustav's dead. How can you keep going like nothing happened? We need to continue. Why do you... Mael. You know what we must do. When one falls, come on. Я чаму яго босам Dark Souls назваў, таму што ён па дызайну вельмі нагадвае панціфіка з 3-го Dark Souls, па-мойму. Яшчэ мячы парныя, ну, карцей. Там іх, правда, трохі больш было. Але я яшчэ можа не ўсё бачыў. Ну і як бы жесть тут, канешне. Are you hurt? Fine. Thanks. Ready? Добро. Careful, Verso. Опс. Good stuff. В ідеалі мне парырваць яго. Мы яго папярэдні раз даволі проста забілі. Так. Я не памятаю нічога такога надзвычайнага з ім. По-моему, просто давайте пачнем звычайны агонь. І замаілі просто самую звычайную камбінацыю, карацей, зробім. Пераходзім у стойку віртуоза. О, блин, я нешта прадзябаў. Ох, не на тую кнопку націснуў. Didn't really mean it. Да. I would have lived. Let the ink flow. Так, за яе будем утрымліваць пакуль яе пункты. Давайте электрычнасць пустим один раз. Оп, неблага. Ну і далей спадзяемся, што Маэль будзе наносіць шмат пашкоджанняў. Вось такі план прыкладна. Ну нормально яго прабівае. I would have lived. Good stuff. І нават контратаку можем правесці. Ну неблага. Let's carve a path. Так, у яго А зараз статус. Можна накласці на ўсіх. Так, моц. No time to lose. Ёсць. Маэль тады яшчэ палепшылі. Тут. Што мы можам, што мы можам? Насамрэч, лячэнне давайте на Верса. Першая фаза простенькая, без праблем увогуле праходзіла ўсё папярэдні раз. Блин, пропустил. Блин, Маэль. У ідэале было бы зараз атакаваць. Але на жаль. Просто заставимся в этой стойце. Так, ты у нас можешь узмацняць, але і так яны ўзмацнёны дастаткова.
Assault Zero може, альбо Blitz. Наносить один удар. Ні, а десь було Perfect Break. Високе пошкодження. А давайте ось гэты Perfect Break. Break. Ёсць. У яго слабасць для сядла. Storm is coming. Цудоўна. Так, тут мы... У ідэале было бы палячыць усіх. Ну, просто пачкай за яе. Я забыўся, што яна ў нас паскарае яшчэ хаўруснікаў. Ну да ладно, мы просто палічым аднаго персонажа. Вітаем, это мегапазерскі. Для JRPG герой занадта дарослый, акрамя Маэлі. Не, для JRPG нормального по типу про дорослых персонажаў. Что просто у тебя знакомство с JRPG литерально персона, и персона не самая звычайная JRPG. В некотором сенсе она вельмі стандартная, или в той же момент она не стандартная. Так, давайте, яна зараз у віртуозе, ідеальны момент, каб атакаваць. Precision. Ёсць, няблага. I'm ready. І контратака. Няблага. You're outmatched. Я на ранге S. У мяне ўсё яшчэ няма нейкай удалай здольнасці ў яго, такой, якой я бы карыстаўся бясконца. Можа быць. Ну, Бліц, такое сабе. Пераключэнне парадігмы. Вось, дае больш пунктаў дзеяння, давайте яго нанесем. Мало пашкоджання, у мяне ўсё яшчэ няма для яго нейкай разбіваючай здольнасці, якая бы шмат накінула адразу пашкоджанняў на ворага. Давайте зараз на ўсіх накладзем. Лячэнне. Everybody, let's go. Цудоўна. Build. Ва ўсіх з'явіліся пункты дзеяння, ва ўсіх з'явілася хуткасць. На жаль, мне не хапіла на атаку. Ну ладно, мезофорта. That's better. І контратакай мы зараз фазу амаль скончым. А тая першая гульня, якую ты стріміў, я назву забыла, была JRPG? А, ну так. Chrono Trigger. Chrono Trigger мы ж стрімілі. Яны там, типу... Ну, яны не зразумела там у Chrono Trigger, яны хутчэй падлеткі ўсё ж такі, по типу, можа быць, 17 гадоў, ну, 16. Не зразумець, насамрэч, там не вельмі удакладняецца. Чуў жартик, што гэта не JRPG, а JRPG з... Я не ведаю, як па-французскі сказаць, з французскім акцэнтам гэта сказаць. Ну, в прынцыпе, гэта праўда. Ну, яна па тыпу, яна JRPG па ўсіх правілах, па ўсіх правілах, але ў той жа момант адчуваецца, што не японцы рабілі. Я бы сказаў, што адчуваецца, што японцы рабілі, але да таго момента, пакуль ты не пачынаеш у яе гуляць, скажем так. На першы погляд, яна літаральна вельмі стандартная японшчына. Вось, толькі што нечакана, што сеттинг французскі. Японцы, по-моему, у французскім сеттингу не той, каб часта штосьці робяць. Што такое накласці? Можа полымя яшчэ? Не, давайте просто звычайную атаку і дадзім яму перайсці у стойку сваю, у новую фазу. А, гэта не прабіла яму. Не, прабіла, дастаткова. Пайшла новая фаза. У яго яшчэ дзве вольныя рукі, я б не здзівіўся, калі ён як панціфік, карацей, яшчэ ўсімі рукамі карыстаўся. That's better. Оп, парыраваў, другі, трэці, яшчэ адзін прапусціў. Оп, парыраваў. Time to end this. Добра. Усё яшчэ даволі шмат у яго вось гэтай стойкі. Мы можам... Мне, на жаль, ідэальнае разбіццё вось гэта. Гэта адзіная моцная здольнасць, якая ў мяне ёсць. Нічога, мы яшчэ палепшым яго. Break. Ёсць. This will hurt. Маэль, калі ласка. І ты трошкі тую новую адзін стрым рабіў. Там у мяне выбарка 2.1 гульні. Ну,
якби дзве з іх гэта зроблена Атлусам, і яны звычайна пра падлеткаў робяць якраз такі гульні, таму якби ты па адной студыі хутчэй, у цябе дзве гульні, ну так, Chrono Trigger. Ну, карацей, моя думка ў тым, што па тыпу ёсць такое Final Fantasy ў асноўным. Ну, у яе персанажы, якія, ну, хутчэй за ўсё яны паўналетнія. Вось усе. Але маладыя, ну, даволі маладыя персанажы, звычайна. Але зноў жа, гэта асаблівасць па тыпу японскай аўдыторыі, скажем так, таму што ім падабаецца, ну, вось, каб маладыя былі ў гульнях. І гэта не важна, якога... О, блін, гэта двайная атака. Нават не гледзячы на калі гуляюць, напрыклад, тую ж персону, сярэдні ўзрост у гульцоў прыкладна 30 гадоў і дзесьці, напрыклад, 50 на 50 па, ну, узросту, то бок, ну, 50% у аўдыторыі персоны, на 50% жанчыны, на 50% мужчыны, што таксама даволі рэдкая камбінацыя такая. Звычайна нехта прываліруе у іх. Але не, ну, у персоны даволі шмат якраз такі жаночай аўдыторыі. Так, пам, лячэнне можа накінуць на Маэль. Альбо, не, давайте на ўсіх лячэнне. У мяне рэгенерацыя не накладу, але лячэнне на ўсіх усё роўна карысна. Ёсць. Переключэнне парадігмы, вось гэтая. Маэль, калі ласка, Флэрет, Юрі. Блин, нешта не на рулетцы не шансую пакуль Маэль. Inverted. Гэта што ўвогуле? О, блин. Памылку зрабіў. Inverted гэта хутчэй за ўсё не дае палечыць персанажа. Ага, калі іх палечыць, калі яны... Блін, гэта дрэнна. На першым месцы галасавання гульня, там нават роботы падлеткі, але гэта не JRPG. Гэты босс, карацей, разгарнуў, я не магу зараз лячыцца. Але статус гэтай інвертаваны, ён на колькіх персанажах? Чакайце-ка, я не бачу, каб ён быў на персанажах. Справа зверху? А чаму ён справа знізу мне не паказвае гэтую стат? Не, вось, я заўважыў зараз, там маленькая іконка ёсць. Блин, ну тады, атрымліваецца, мне толькі пашкоджанне можна наносіць. Не мае сэнсу ўвогуле дамажыць, ну, па тыпу хіліць сваіх. Давайте полумя яшчэ раз накладзем. Вось гэтая атака я штосьці увогуле, у папярэдні раз яна мяне разнесла. В прынцыпе, групу. Я не вельмі не чакаў гэтага гаўна. Мне апошняга персонажа там вынесло такім чынам. Так, разбіццё зараз мы яму зробім. Ёсць. І тут пытанне зараз. Яна не можа зараз нанесці яму пашкоджанне. Было б цудоўна зараз нанесці пашкоджанне, але я зараз за яе выйду са стойкі і падыму луну. Яна лечыць усё яшчэ не можа, няма шансаў. Давайте... Блин, ну давайте, можа, лячэнне на яе. На яе, на саму. Я не ведаю, як зняць гэты статус... Ну, гэты статус реально... У мяне ёсць прадметы, якія могуць здымаць статусы, па ідэе. Кілентін, по-моему, яна можа зараз зняць яго. Альбо я забыўся і не бяру ўжо гэтыя піктусы. А чаму Маэль... яны інвертаваныя? Я зараз толькі заўважыў. Інвертаваныя персанажы. Яны літаральна візуальна інвертаваныя. Ведаеце, што яны нагадваюць? Якраз такі чэлаў, якія былі забіты. У іх хром быццам бы, ну, іншага колеру. Ці можна даць рулетку іншаму герою? Так. Ну, зараз яна вывучана, яе можна даць усім. Рулетка, ў прынцыпе, для Маэль крута працуе. Мне падабаецца. Так. Блин, яна зараз і не паходзіць нормально. Нам бы прадметам скарыстацца. Давайте рызыкнем. Блин, яна можа забіць просто персонажа. Не, давайте не будем рызыкаваць. Просто звычайно так правядзем.
Яны не збіраюцца выходзіць з гэтага статуса, так? Яго патрэбна здымаць чымсьці, па выгляду. Можна альбо пераключэнне парадыгмы, альбо напасть, ну, атакаваць ворага. Пераключэнне парадыгмы. Let the ink flow. Лячэнне не працуе ў нашым выпадку. Падымаць мне няма каго, але пункты дзеяння мне патрэбны на выпадак, калі штосьці пойдзе не так. Давайте атакуем яго электрычнасцю. Incoming. Блин. Ёсць. А забываюся, што ў гэтай штукі ёсць другая атака. Так, ладно, яе Маэль. Пераключаем у стойку. Ёсць. Тут мы можам уже падняць. І ён не будзе ў гэтым статусе перагорнутым. Did I die again? Нарэшце. Так, ён можа працягваць набіваць сваё комбо далей. Па новай, з нуля самага. Take cover. Я толькі зараз зразумеў, што парырыванне у перагорнутым статусе зараз забівае персонажа. Таму што ён лечыцца ў гэты момант. Я ў выніку Маэль сваімі жа парырываннямі і забіў. Ай-яй-яй. Ну ладно, падымаем Маэль па новай. Brilliant light. Так, Маэль, на жаль. Блін, на ім полымя няма. Brace yourself. Да блін. Я гэтай атакі ўвогуле не лаўліваю. Perfect Break паспрабаваць. Это шмат пашкоджання, у меня шмат пунктаў дзеяння, давайте Perfect Break. Ёсць. Оу, гэта CL по типу... Добра, гэта катсценкі у нас поехали. Вау. Дуалізо. Гэта ну яго менш мы атрымалі. Я дадаюся, што ў расійскім перакладзе цакапатата пераклалі як бульбамех. З аднаго боку павольная беларусізацыя, з іншага я згодны біямегабразерскі. Расійскія лакалізацыі гэта нешта свой сусвет трохі. Як такі мечы з кішэню схаваць, ну, блін, прыйдзецца насіць так, просто па зямлі валакчы. Так, комбо-атака. У базовой атаки есть один додатковый удар. Цікавая штука. Просто у нас никто амаль з персонажаў. Wasn't that strong, but you did well. You learn fast. Ён не быў таким моцным? А гэта не той, хто забіў усіх тых людзей? All this. This is what we're fighting for. Так. Давайте меч паглядзім. Версо. Гэта ў цябе з'явіўся ён? Вось ён. А чаму? Што за халера? Мне быццам бы мышка там переключаецца ўсё. А чаму переключаецца? Вось. Я толькі наважу на гэты меч, яно там у мяне ўнізку кудысьці пераводзіла. Ага, мы атрымліваем яшчэ ход пасля таго, як я... У сэнсе? Я па тыпу магу бясконца біць базавай атакай, альбо што? Гэта што за абсурд? Гэта ж вельмі абсурдна моц.
Play again after a base attack. То бок пасля базовай атакі можна яшчэ раз зрабіць яшчэ одно дзеянне. А гэта ж чмурыць як моцна. Мне падабаецца яго бягучы меч, таму што ён атрымлівае сабе гэтую самую, ну, ён не губляе так шмат сваёй стойкі, то бок ён утрымлівае яе. Я, можа, з бягучым мячом зараз пакуль пабегаю. На рангу Б не забываю выкарыстоўваць бліц, ён дае дадатковы ход. Мне падавалася, ён дае дадатковы ход толькі тады, калі я гэта самае забіваю кагосьці, не? Я неправільна зразумеў гэта? А дзе астатняе, што за абгрызак застаўся ад карамысла? Дык гэта, ну, як бы у яго парныя мячы, па тыпу, адзін вялікі ў правай руцэ і ў левай руцэ, па тыпу, як кінжал, проста яны стылізуюцца, то бок калі ўзяць дуалізм, можна пабачыць яго ў правай руцэ таксама нармальнага памеру меч. Ну, ось, так што не, ўсё ў парадку. Усё на месцы, ніхто ў нас нічога не скраў, усё ў парадку. Так, па-па-пам. Маэль. Можа быць, ёй замяніць штосьці, вось вывучыць новыя атакі нейкія. Базовая атака дае яшчэ адзін удар дадатковы. Энергічная смерць, энергічны старт. Угу. Інвертаваны. Можна на першыя 3 хады на самога сябе накладзіць статус гэты інвертаваны, але мы наносім 50. Уф, чихнуў. Забаўна яшчэ, што спрабуючы зрабіць прыкольны пераклад на адну мову, яны зрабілі правільны пераклад на іншую. Яны ж відавочна пад мехам мелі на ўвазе вялікі баявы робот. Sac a patat з французскай на беларускую літаральна перакладаецца як бульбяны мех. Мяшок. Ага. Мяшок з бульбай. Ну, у прынцыпе, як бы, гэта няблага. Праблема ў тым, што у ангельскай версіі гульні няма, ну, моя прэтэнзія такой штукі да такіх момантаў, што, ну, тут як бы трохі паскладаней, таму што распрацоўшчыкі французы, так, але я бы арыентаваўся на іншыя пераклады і па тыпу, калі ўсе пакідаюць сакапатат, так, то гэта па тыпу рэферэнс для тых, хто разумее французскую мову. Англічане, напрыклад, у сакапатата не зразумеюць, што там схавана вось такая гульня слоў па тыпу sac a patat. Ну, па тыпу, яны не зразумеюць, што ён там схавана. Хутчэй за ўсё. Вось, калі яны толькі, ну, па тыпу, будуць ведаць трохі французскай, тады яны, ну так, дакладна. А так нават у гэты бок не пойдзе. Ось. У любым выпадку, ну, я лічу, што такія назвы, калі б яны рабілі на ангельскую першую чаргу, я не ведаю, рабілі ли яны на ангельскую першую чаргу, я сумняваюся, я думаю, сэнс быў зрабіць вельмі французскую гульню на ангельскай, скажем так. Максімальна. Так, гэта ўсё фігня. Насамрэч, вось гэта комба-атака, моцная штука, і энергічная смерць. Пры смерці дае 4 пункты дзеяння ўсім хаўруснікам. Гэта вельмі круто, насамрэч. По тыпу, ну, добра. Комба-атаку возьмем. Замест парырывання лечшага. Яна дадасць ёй хуткасці і крыта яшчэ. Вось. І я пазбавіўся... А чаго я пазбавіўся зараз? Я пазбавіўся ад лячэння, так? Яе... Няма, будзе, хутчэй за ўсё не будзе, так. Не бачу у яе этой здольнасці. Так, я не магу сабе... 15 здароўя, адсотку здароўя на базавай атакі. Это круто, насамрэч. Ёсць вельмі крутыя рэчы. На жаль, я пакуль ёй пакінуў проста тое, што ёсць. Так, у цябе нічога няма такога? І ўжо можна было бы цудоўна нешта ўзяць яшчэ. Здольнасцю. У яе даволі шмат люміны, яшчэ можна туды запихнуць. Вось. Таксама статус-эфекты забіраем, таму што гэта інвертаваны на ўсю бойку, гэта жэсць. І няхай яны... Я буду за яе рабіць так, каб яна магла яшчэ вельмі моцна лекалкамі карыстацца.
Ну, по типу, зняць статусы, вось даць энергіі, калі яна не можа палячыць напрамую, таму што у нас першы вораг, які сказаў, што не, так просто не атрымаецца. Так. Калі адна застаецца ходзіць часцей, цудоўна. Гэта вельмі важна для хіла. Пакінем. У прынцыпе, можна палячыць усю групу. На жаль, Маэль пагібла ў бойцы, і таму, ну, як атрымала пашкоджанне ў бойцы, і у выніку не атрымала досведу за яе. На Divinity Original Sin 2 отправится 9500, дзякую вялікі. Жесть тут, конечно. Я думаў, што гэты чел, гэта літаральна той, хто забіў іх усіх. Ну, як бы, можа быць, ён іх і забіў, але я думаў, што гэта той, які яшчэ і поле боя, як мінімум, вынес. Я быў упэўнены ў гэтым. Угу. І шлях яшчэ наверх вядзе. Это вось развалены кавалак моста, так? А шлях назад у мяне літаральна ўжо адсутнічае. Окей. А дзе мост пачынаўся? Я бачу нешта, вось, там можна зачапіцца. А, я вярнуўся, ўсё зразумеў, я збоку выйшаў. Зараз я праз верх магу зноў прайсці. Это вось, я прыйшоў адтуль, так? Давайте збегаем туды. Я магу скарыстацца гэтым самым сцягам. Вось ён ёсць. Адпачынак, альбо... Я ж не магу ў лагер зараз адправіцца. Блін, трэба будзе ў лагер схадзіць. Чаму? Можна і здагадацца, нешта падобнае на Патата Сак. Яно літаральна гучыць бы нехта ўзяў Патата Сак і сказаў яго на французскі манер. Спрэчна. Я пытаю у англамоўных, ну, по типу у брытанцаў, насамрэч, у брытанцаў, шотландцаў, ірландцаў, я пытаюся наконт перакладу Disco Elysium. Пакуль ніводная фраза у Disco Elysium на французскай ніхто не прабіў. Ну, по типу, ніхто не зразумеў пра што. Нават у здагадках. Ніхто з іх не ведае французскую, а людзі з рознай адукацыяй там. Там ёсць людзі з вышэйшай адукацыяй, ёсць і простыя такія чэлы зусім. Вось. Вельмі ў мяне ёсць, скажем так, выбарка. І я скажу, не разумеюць брытанцы, ну, і ірландцы, і шотландцы не разумеюць французскую. Ну, сакапатат можа быць. Можа быць. Гэта вельмі блізка. Гэта вельмі блізка. Але гэта, мне падаецца, выключэнне. У любым выпадку, я не ведаю, мне падабаецца, як гучыць сакапатат. Тут ужо я абсолютно не адэкватнае, карацей, меркаванне, і мне просто падабаецца, як гучыць сакапатат, і ўсё. Я памру на гэтым халме, і ўсё. Таму што просто падабаецца. Наконт таго, што падабаецца, дарэчы, абсолютно нечаканыя трохі рэкламы, на скрынцы выйшла 5-я серыя гэтага самага Самурай Чамплу. Вось, калі вы жадаеце паглядзець, то сёння ўжо ёсць у вольным доступе 5 серый. Я зноў спасылочку ў чатку закінуў. Так, я нават... вось. І так, я на першую серыю тады. Я просто сам глядзеў. Давайте-ка я вам вось кіну на сам серыял. І закінуў чатку. Можна паглядзець ужо 5 серый. Спасылка даволі доўгая, але там просто ёсць беларускія сімвалы, і таму яна так расцягваецца. Вось. І калі вы жадаеце паглядзець ужо адразу ўсё і не жадаеце чакаць, то вы можете завітаць на Patreon і на Patreoне паглядзець, ну, закінуць трохі грошай і ўжо паглядзець адразу, атрымаць доступ да ўсіх серый. Вось. Будзе вельмі прыемна. Вось. А мы працягваем далей. Наконт сакапататаў. Ну, гульня. Гэта зноў яна ўзяла і памерла? Гульня. Блин, як же горача зараз. Так, сакапатата ўжо смешнае слово, не трэба яго перакладаць. Так, яно нармальна працуе. У прынцыпе, я, напрыклад, ну, як бы веды ангельскай дазваляюць, я бы мог здагадацца, што гэта сак-апатат, ну, па тыпу, але не, у мяне нічога не трыгернулася, і для мяне гэта просто, ну, па тыпу, смешная назва. Вось, якая і так крута гучыць. Так.
Па типу, калі б я трохі вучыў французскую, хоць трохі, базава, я думаю, я адразу бы зразумеў спасылку. Ну, па типу, хоць базава. І вось такія спасылкі, на мой погляд, трэба пакідаць. Ну, таму што яны трансмоўныя, скажем так. Калі стваральнікі гульні не пераклалі вось у ангельскай версіі, не пераклалі яе на, ну, па типу, на ангельскую, ну, канкрэтна там же ж трохі па-іншаму пішецца, з памылкамі. Sack of Potat, то бок Sack of Potato. Ну, калі б яны Sack of Potato зрабілі, то тады бы я такі, ну, трэба перакладаць, таму што стваральнікі пераклалі, палічылі, што важна, каб спасылачка была зразумелая. А спасылачку не абавязкова разумець. Спасылкі тым і крутыя, калі вы іх не... Вы не павінны разумець усе спасылкі ва ўсім. У гэтым іх як бы якасць. Ты такі, я ведаю. Напрыклад, вы ведаеце, хто глядзеў «Сіневокі самурай», так? Ну, там гісторыя пра самурая-жанчыну, якая з'яўляецца, ну, яна сіневокая, таму што нарадзілася, ну, па тыпу, ад еўрапейца. Вось, і яе галоўны квест — гэта знайсці і забіць свайго тату. Разумееце, так? Яна проста ненавідзіць еўрапейцаў, і яна шукае свайго тату, спрабуе забіць. Вельмі круты серыял. Там адзін сезон толькі ёсць, і, на жаль, ну, пакуль. Але ён вельмі прыгожа намаляваны, гэта па тыпу як цэлы сезон адной серыі «Любоў, смерць і робаты». Ну, то бок, па якасці яны вельмі крута. Гэта спойлер быў? Да няўжо. Мне падаецца, тое, што яна жанчына, кажацца літаральна ў першай серыі. Выбачаюся, гэта спойлер да першай серыі. Ось. Карацей, «Сіневокі самурай» вось пра гэта вельмі крута. І каб вы разумелі, ну, па тыпу, спасылку, якую вы можете не заўважыць. Галоўную гераіню клічуць Мізу. Гэта яе імя. Мізу з японскай «вада». Вам не абавязкова ведаць, што гэта вада, значыць. Вам просто дастаткова ведаць, што па тыпу яна Мізу. Калі вы ведаеце, што яна з японскай «Мізу» перакладаецца як «вада», то вы такія «вау, крута». І пры гэтым вы можете абсолютно спакойна жыць без гэтых ведаў. Вам гэта ніяк не замінае глядзець серыял. Ось. Такая вось прыкалдэс. Ну, выбачаюся за спойлер. Я шчыра, мне чамусьці падавалася, што гэта нават, ну, адразу кажацца ў серыяле. Ну, яно на працягу сезона неяк ужо замыліваецца. Так, мы адпачлі? Не, мы не адпачлі. Давайте адпачнем. Зноў выбачаюся за спойлер. Я, звычайна, спрабую не спойлерыць нічога. Ну, акрамя таго, што гуляю ў гэты пэўны момант. Там нешта карысненькае ёсць, усюды можам заскочыць. Вось, і звычайна спрабую не спойлерыць наўмысна, але вось тут трохі выпадкова атрымалася. Дарэчы, ну, як бы, звычайна нічога, але калі падумаць, у прынцыпе, гульні 15-гадовай даўніны спакойна можна спойлерыць, па-мойму. Усё, што старэй за 10 гадоў, можна, у прынцыпе, спакойна расказваць, а акрамя такіх момантаў, калі я жадаю проста падзяліцца, што ёсць такая крутая гульня. Напрыклад, як Outer Wilds. Калі не гулялі ў Outer Wilds, пагуляйце. Спойлерыць яе вельмі складана, таму што ўсё, што гэта геймплей, па тыпу ваш, якраз такі даведвацца новыя рэчы пра сусвет. І калі я вам буду спойлерыць гульню, то вы як бы згубіце гульню. Таму там гэта тое, што я спойлерыць не буду, неважна, колькі часу пройдзе. Так. О, тут нешта. Гэта таксама добра. А што калі мы яго дадзім яшчэ Луне? Пакуль часова. Яна ж трэба вывучыць яшчэ, так? Вось гэты скок я якраз таки замяню на Energizing Tint, так? Дзесьці была. Revive Tint Energy. Вось яе. Замест скока. Зараз калі, ну, я жадаю проста вывучыць, няхай яна вучыць. А які досвід тут гуляць і слухаць унутрыгульнявую музыку, ведаючы французскую? Фу. Ну, я табе не магу на гэта адказаць. Я не ведаю французскай. Гэта я так разумею. This the place. Yeah.
We can bury your friend under this tree, if that's okay with you. Мне падаецца, гэта тых людзей, усе тыя людзі, якіх пахаваў Версо. Couldn't wait for me, could you? I wish we could. Rest easy, Gustav. I'll finish what you started. The paintress, Renoir, they will pay. No more dome. Just open skies. I'll save them, Gustav. Emma, your apprentices, everyone. You can leave it to us. You were always there for me. I'll save them. Say hi to Soph for me, yeah? We could never tell if you were my brother or my father. But to me, you were both. The best brother and father I've ever had. When one falls, we continue. Thanks for being my family. See you in the next life. Уф. Мне, ну, насамрэч яшчэ і, ну, давесак да самой сцэны. Цікавая штука з целамі. Я ўсё яшчэ не вельмі до канца разумею, як гэта працуе, але тыя, хто памёрлі, яны становяцца як каменнымі. Хтосьці ўжо каментаваў, што па тыпу іх хрома застаецца ўнутры іх. І зараз я жадаю проста аббегаць ужо кожны кут тут. Вось, як бачна, што некаторых пахаваць проста складана. Ну, проста складана, гэта літаральна амаль людзі камяні. Вось. І я так разумею, што частку з іх... Мне цікава, я так разумею, што гэта Версо пахаваў іх. Ну, як мінімум, Версо закапаў некаторых з іх. Ён яшчэ звярнуў увагу вось на гэтую канкрэтна. Не, пачакайце, гэта 46-я. А тут ёсць нумары. Адзіная... экспедыцыя 0. Ён пахаваў кагосьці тут з экспедыцыі 0. Таму ён глядзеў на яе. А гэтая 46-я экспедыцыя. 46-я. А што мы ведаем пра 46-ю экспедыцыю? 57-я. 65-я. Не, тут усе вельмі разнастайныя пахаванні. Это 46-я, 57-я і зноў 46-я.
46. В основному 46 57. У мене є дзюнники 46 57. 57 є, 46 нема. 57. Expedition 57, Carla. Это 57 это тыя, хто прывялі асадную зброю. But on this battlefield, next to all these broken bodies, staring at the true size of the monolith, I feel despair. I dare not show. Так. 46 57 гэта асноўныя, хто былі тут пахаваны. Про 46 мы не ведаем нічога, але яна прыйшла пазней. 46 65 пачакайце, 65 яшчэ. 65 Што у нас? Ну, у нас таксама няма інфармацыі па 65 46 зноў жа 46 57 і 65 А калі яны ўсе вось гэтыя пахаваныя, што ў нас увогуле як выглядае гэта ўсё зараз? 38 не дайшла, 41 дайшла до поля бойкі, 36 не дайшла нават сюды, 50 таксама не дайшла, 53 ну то бок яны вельмі выпадковыя поспехі. Трохі дзіўна гуляць за персонажа, якога адна секрет. Ну, можам переключыцца на Луну. Ну, по типу. Мы можам за Маэль. Насамрэч, Маэль зараз самый, скажем так, цэнтр рухавік гісторыі. Ну, калі так ужо казаць. For about 2 hours. Then there's a big lake. We shouldn't go there at all. We should make a right, and then it's gonna take a few hours, and then we make a stop. We get some rest and some food, and then from there, we head north to Monoko Station. Why there? To recruit my oldest friend. We'll need the extra firepower, because our next goal will be to take down the Paintress Heart. Her heart? Yes. You can't just stroll up to the Paintress. The chroma there is far too dense. It erases anyone who gets close. But if we destroy her heart, the barrier will fall. Okay. So where is this heart? What does it look like? What it looks like, that I don't know. But I do know that it's somewhere in the center of old Lumiere. You found old Lumiere? Yes. So it's true. Before the fracture, our Lumiere was part of a larger city on the continent. I've traveled with many expeditions. I was with the 58th when we found old Lumiere. But Renoir erased them before we could get further. And I don't know much more. All right then. Let's go meet your friend at Monoko Station. And then we'll take the Paintress's heart. Во, про сакрэты Верса. Пераглядзеў канец першага акту, выглядае так, што ў Рэнуа іншая матывацыя, не такая, як кажа Верса. Я з гэтым згодны. Ну, ён кажа... Рэнуа кажа пра аб'яднанне сям'і і пра дапамогу людзям, збіваючы іх. А Версу кажа пра тое, што Рэнуа проста хоча працягнуць сваю бессмяротнасць. Ну, скажам так, матывацыя, як мінімум, зноў жа, Верса можа проста так успрымаць меркаванне Рэнуа, але зноў жа і ў Верса ёсць сакрэцікі ад нас. І Рэнуа не той чалавек, з якім можна нармальна як з чалавекам паразмаўляць, ён спрабуе вас усіх забіць. Таму, маючы такую праблему, у прынцыпе, ну... Я нават не ведаю, што мы можам з гэтым зрабіць. Пакуль у нас проста не хапае ведаў, на жаль. Так, нам не хапае дзеянняў у Версо, яшчэ дадаткова. Давайте. Маэль я бы закінуў. Луне, по-моему, блин, камусьці з іх не хапала конкретно. Мне просто патрэбна было больш гэтых самых. Люміны. Так, люміна. Комба-атака у яе. У Верса, у прынцыпе...
Слабляючая метка. Метку мы ўвогуле не накладваем зараз. Давайте возьмем яму нешта яшчэ. Комба-атака ўжо ёсць у яе. А вось гэта энергічная смерць. На смерці дае 4 пункта усім хаўруснікам. Паміраць мы будзем часта. На гэтай складанасці у нас заўсёды хтосьці памірае ў бойкі, амаль рэгулярна. Таму любая смерць мы лепей зробім так, каб гэтая смерць узмацняла персанажаў, каб нам прасцей было вярнуцца ў бойку і зрабіць больш. Дайце-ка мне тут каток спрабую пралезці. А раптам мастачка сям'я Рэнуа. Магчыма. Ну, не выключэнне, але ўсё, мне падаецца, трошкі і прасцей і складаней. Мне падаецца, у нас просто не хапае кавалку інфармацыі, якая бы роўна магла бы стаць. Та пакуль любая версія, яна, скажем так, альбо занадта адарваная, то бок мы можам, ну, па-тыпу здагадвацца наконт чагосьці, але быццам бы нам не хапае яшчэ кавалкаў, просто кавалкаў канкрэтных. І тады нашыя версіі атрымліваюць альбо занадта адчэпленыя, альбо патрабуюць трохі сутыкнення з іншымі, ну, па-тыпу, месцамі гульні. Вось такое пакуль атрымліваецца. Вітанкі. Чаму чорны экран і кот у левым ніжнім куце? У сэнсе чорны экран. Усё нормально. Раф Бруно паплыў у экспедыцыю і так ажаніўся з мастачкай. Not too high, but yeah. There's usually snow. Станцыя Манока. Дарэчы, там у катсцэне я прапусціў і не агучыў, што яны ўвогуле там пачулі, знайшлі. Яны адпраўляюцца на Манока станцыю, каб узяць у каманду яшчэ аднаго персанажа, які знаёмы Версо. Што ён не дакладвае, ён проста кажа, што яго сябар. Пасля гэтага яны накіруюцца да старога Люм'ер. То бок Люм'ер, у якім яны жылі, гэта кавалак як большага горада да раздзялення. І раздзяленне гэта момант, калі кавалак Люм'ера адкалоўся, так разумею. Вось. І у прынцыпе, вось стары Люм'ер гэта тое месца, куды дайшла экспедыцыя, з якой хадзіў Версо. Ну, ён як бы проста суправаджаў яшчэ экспедыцыю. Ён не першая экспедыцыя, якой ён дапамагае. Oh, right. There's no snow in Lumiere. No, only in books and paintings. It's almost as mythical as Gestrels. And just as fun. And sometimes just as deadly. Oh. Really? My husband was obsessed with the idea of snow. I can't wait to see some. That you will. Бай час сіэль. Пачакайце-ка. Я не збіраюся, таму што я не ўпэўнены, пабавіць час гэта прапусціць час альбо не. Чаму Манока так жыве ад іншых гістрал далёка? Ён чалавек, ну, гэта скаут, карацей. Яны ходзяць... Яны падарожнічаюць і шукаюць гістралы, якія зніклі пасля раздзялення. Я зразумеў. Я думаў, гістралы з'явіліся пасля, ну, па тыпу раздзялення, і таму яны такія міфічныя. Я зараз разумею, чаму яны ведаюць пра гістралы, і чаму гістралы такія міфічныя для Люм'ера. Таму што гістралы былі яшчэ да раздзялення. Окей. Вітаю, Візантик. Так. The lost Gestrels. Yeah. That and he pissed off Golgra. Я назваў Голгру. Окей. У нас насамрэч наконт Голгры, у нас шмат насамрэч персанажаў, якія, ну, ворагаў, дадатковых босаў, якія яшчэ ў самым пачатку засталіся, якіх мы не краналі. Я вось не ведаю, ці варта да іх вяртацца ўвогуле, альбо проста праходзіць, таму што, ну, зараз праходзіцца, як бы, у нас няма праблемы. Можа, давайте зробім так. Мы будзем прасоўвацца наперад, і калі мы сустрэнемся з нейкай сюжэтнай перашкодай, якую мы не можам адолець ніяк, ну, то бок, занадта складаны ворагі, то мы вернемся назад і пачысцім трохі першай лакацыі. Вось такая ідэя. Your oldest friend is a Gestral. Yes. We've been friends for as long as I can remember. Gustav would have loved that. Why? Because he liked Gestrels. Because he liked the idea of friendships that could last decades. We don't get to enjoy such long friendships in Lumiere. І ось, ну, давайте побавим час з Луною.
Так разумею, што гэта проста па тыпу... Размаўляць. Why are you allying yourself with us? Not a lot of options out here, in case you hadn't noticed. What about the previous expeditioners? Did you help them too? Yet they still failed. That's a terrible way to ask questions. Do you always interrogate people like this? О, я толькі зараз заўважыў, у яго нейкая каменная рука ўвогуле ў Верса. Вы бачыце? Я толькі зараз гэта ўбачыў. Circumstances, I think we can skip the pleasantries, no? Alliances are usually give and take, as are conversations. Trust goes both ways, no? Ён жадае даверу, а ў той момант, калі сам мае сакрэцікі ад нас. As a gesture of good faith, I'll show you how to use Lumina. No need. I got it. Well, aren't you a quick study? But I appreciate the gesture. Thank you. Mm-hmm. Trust works both ways. All right. As a gesture of good faith, I'll answer 3 questions. Choose wisely. Добра. Only 3. Someone's a bit greedy. 3 questions with 3 follow-ups. 3 пытання з трьома яшчэ You're дадатковымі. really pushing this. I think it's reasonable. Луна спрабуе хоць штосьці даведацца ад Верса. Right. Go for it. Накидвае яму пытанняў. Ён пазбягае ў асноўным адказу. І гэта разлуе Луну, але таксама яшчэ і распаляе яе зацікаўленасць. Окей. А зараз я магу па тыпу сіяль пабавіць час? Чтобы гэтыя ўзроўні па тыпу сувязі не значылі. Not too high, but Давайте. all right. No. Мы Just as гэта ўжо well. чулі, My гэту husband размову. was- А, я магу зусім пабавіць час, цудоўна. Я заснуў учора пад стрым. Ты пра Дзюну? Рэпутацыя ці любіцін каточкаў? Ну, добрае пытанне. You seem less stressed than the others. Is that your conclusion? After your extensive observation of our team? Yes. There must be better uses of your time than analysing our stress levels. Well, it's important to understand your teammates. Says the mysterious stranger who has yet to share much about himself. Then consider this my attempt to be less mysterious. Oh, is that what this is? Так. Давайте обменяться историю за историю. A story for a story. Quite fair, I think. Well, there are stories, and then there are stories. You first, then. Нечто незвычайное? Unusual then? Strange wonders and mysteries? A bit impersonal, hmm? Not really how you get to know each other. I don't think that's worthy of a trade. No. Tell me something dark and melancholy and personal. Ooh, going straight for the heavy stuff, huh? If we're going to share, let's share. Story for a story, right? We'll see. Я абмяркоўваць наступныя некалькі хвілін. Абмяркоўваючы, Сель павінна таксама яшчэ падзяліцца. Сель працягвае насядаць на, ну, падкалваць Верса, але ён усё яшчэ пазбягае. Ну, ён у выніку нічога Верса не дзеліцца з камандай. У любым выпадку. С кем? Sad. Yeah. You were sad. Yeah. You were thinking of Julie. Джулія. And not just her, but
Это хоча считая з, ну, з нулевой экспедиции. Я на 1 там нулевая экспедиция. Hi, Nana Cuckoo. Pretty good, pretty good. Thank you. How are you doing? SQL. Не, это не то SQL, это SQ. What the heck? Yeah, Обдумашечки пропоную. do. Побавить час з SQ. Вядома, ожидаем побавить час з SQ. She reminds me of someone. Хто нагадує? Маель? Oh, Mael. Have I met her before? Чаму, блін, ну зараз я ўсё больш і больш думаю, што Маэль ўсё ж такі дачка вось гэтых, ну, як мінімум дачка гэтага, блін, чэла сівога. Забыўся, як ён. Well, you also thought you knew CL. Oh, but I do. Wait, don't I? Скі, ты мяне неяк блытаеш. Ты ўсё ж такі ведаеш Сіэль, альбо не ведаеш Сіэль? Час часу у меня есть адчуванне, што ты ўсіх ведаеш. Sometimes I feel like you know everyone. Oh, well, that's because you're all cousins. Same, but different. Right, so maybe it's that. Yes. Just like Verso is Verso's cousin. Mael is Mael's cousin. Yes, that's it. You're so very wise. Что? Скі. Ведаеш, гэта амаль мае для мяне сэнс. That almost makes sense to me. Ну, карацей, версія не толькі пра разумее Скі. It's okay if you don't understand, Verso. You're still wise to me. You're just a big ball of nonsense sometimes, aren't you? That's why we're best friends. Ну, добра. Скі ўсё яшчэ такі ж незразумелы, як і быў раней. Ну, нічога. Так. Што, мы можам паспрабаваць яшчэ... У нас хапае рэсурсаў, каб зброю паляпшаць, так? Давайте палепшым. У нас ёсць новая зброя нават ёсць. Лячэнне каштуюць на 1 пункт менш. І, у прынцыпе, даволі неблага памоцы. Можа быць, рэальна ўзяць гэтую? Генеруе... Это літаральна для лекара такая штука. Неблагая. Але я пакіну тое, што я зараз ёсць. Яны лепшыя здольнасці, яны даюць яшчэ святло. Эске крутые, так. That's really good, nice to hear, Nana Cuckoo. That's really nice. And it's hard to find Belarusian stuff outside of Belarus. It's actually difficult. You have to know places, otherwise it wouldn't work. Так, у яго таксама рознай зброі. Мне ўсё яшчэ падабаецца яго, давайте палепшым тое, што ёсць у яго. Вось гэты галтерам. Просто больш пашкоджання у нас будзе ад яго. І ўсё. 9 ўзровень ёсць. Яшчэ праверым. Паляпшэнне зброі. У Маэль, па-мойму, і так ужо максімальны, так? 9. Для Маэль было бы добра знайсці нешта вельмі, ну, такое памацней яшчэ. Ну, у прынцыпе, тады нам не толькі каб застаецца, што рабіць. Скончваем тады па краху. Праверыць, як астатнія. What are you working on? Contingency plans. If we fail,
Expedition 32 will need every bit of information we have. Right, but how are you going to get it to them? I asked the Gestrals for help. Smart. Ciekawe. What are the stars whispering to you? Actually, I'm the one whispering to them. Oh? It's something my dad and I used to do. When I was scared, or anxious, or even when I was happy, he'd say, share it with the stars. When it's hard to talk about things, the stars will understand. I like that. I talked to the stars a lot after he was gone. I remember the night we first met at the Crooked Tower. Right. After the gommage. I was surprised to find you there. I thought I was the only one who knew about that room. I had to get away from the harbour. And those damn petals everywhere. So I climbed up. It wasn't logical. But part of me really believed my parents and their expedition had succeeded. That they'd stopped her. Then the pain just woke. And I knew they weren't coming home. You know, it meant a lot to me. The comfort we shared that day. But you avoided me after. Why? It wasn't personal. I cut a lot of people out of my life. Okay, not personal. That day, I knew my parents had failed. They were counting on me to finish their work. I couldn't afford distractions. Friends are not distractions. I know that now. Wow. We're in the middle of nowhere with 1 year left to live. What better time to build friendships? I could use some wine, though. Making friends is thirsty work. Наконт таго, хто каго рамансіць, ну, як мінімум, трэба разумець, мы ўсё ж такі не той персонаж, за якога мы бегаем, то бок, ну, мы як бы ўся экспедыцыя, і мы назіраем за ўсёй экспедыцыі адначасова, нягледзячы на тое, што там ёсць, скажем так, напрыклад, той жа версія, які нешта хавае, мы ведаем пра тое, што ён хавае нешта, але ён частка экспедыцыі, таму мы гэта ведаем. Таму нам, як гульцу паказваюць частка гэтай экспедыцыі, хто каго рамансіць, складана.
Я думаю, што тут будзе стандартная па тыпу, ну вось адносіны. Адносіны нават унутры экспедыцыі, яны проста па тыпу, хутчэй нашае знаёмства з гульца з персанажамі расце, а не, ну, абстрактныя унутраныя сувязі паміж экспедыцыяй растуць як адносіны, а не, скажем так, пэўны персанаж да пэўнага персанажа. Даволі не самы стандартны падыход. Оп. Узнагародкі, яшчэ больш сакапатацкіх гэтых самых пензлікаў. Не сакапатацкіх, а ўвогуле гестрайскіх пензлікаў на галаву. Ўсё яшчэ можна праверяць, мне падаецца, я даволі даўно ў лагеры не быў, і зараз мы можам усё яшчэ паглядзець, як у іншых справах. Майя выбачаецца перад Лунай за тое, што яна нагаварыла перад тым, як яны пахавалі Гюстава. I didn't mean... It's fine. I just... I miss him too. It's... The pain we feel every time we lose someone. I've tried many ways of dealing with it. Running from it, sitting with it, compartmentalizing it. But what I needed was to use it. To use everything. What do you mean? I feel everything. And I let it burn inside me. When I'm tired, when I feel hopeless, when I want to just let it all go. I use the pain. I use the fear, the shame, the guilt, the anger. I use it all to keep going. To make sure I continue. Monet. I can almost feel them beside me. Everyone we've lost. Walking with me. Especially when I use chroma. I feel their presence, their closeness. And they help me. You feel Gustav? Yeah. I do. I'd like to feel him with me too. You have an affinity for chroma too. Try it. How do you always know what to do? I don't. Want to know a secret? I have no idea what I'm doing. And I don't think anyone else does either. Really? Don't tell anyone else I said that. Верша працягне записываць у дзённіку Гюстава. Не, гэта Маэль будзе записываць. Добра. Смок, это, скажем так, не, ну, у некаторых гульнях ёсць, гэта не толькі пра JRPG. Просто гэта не часты прыём.
thanks. It really was a beautiful place. Glad you liked it. I've buried friends there too. You were right about condolences. We offered them because we don't know what else to say, but there's no comfort there. No. All we can do is carry them with us. I guess. Sorry. It's just Drowning in our own sadness. Hey, why did you join the expedition? I mean, with the Gamage, I understand the rest of the team's decision, but you're half their age. out here seemed better than in there at the time. It's natural. Wanting to escape a life you don't want. Escape. Yeah. That's what I wanted. But Gustav and the others, they really want to change things. Well, changing your life also counts. Can't always shoulder the world's problems, you know? It'll drain you fast. Gustav would probably say, if more of us cared, then it would lighten the load for everyone. He sounds like a good guy. Wait. I kept Gustav's, so you can have mine. You'll need one if you want to be an official member of our merry crew. I gotta say, I didn't take you for an official kind of person. Welcome to the disaster expedition. Thank you. Uff. How far to Monoko Station? With SGA? Oh, should be quick. До станції Монако. Ён нам сказаў, што ні ў якім выпадку не ісці да возера. Адразу згарнуць направа і ісці далей. Але ж, ну, вы памятаеце мой падыход, так? Мы ідзем абавязкова туды, куды нас не пытаюць. А, Монако Station. А дзе возера? Нават возера не бачу, пра якое ён узгадываў. Давайте паспрабуем на ваду. Вось, блин, асадная зброя. Я нават мост там нехта будаваў з экспедыцыі. Аж мурэць. Давайте паспрабуем да возера дайсці. Лодка? Што ён тут робіць? Я жадаю до вады дабрацца. Мы пойдем до озера. Я бы жадал пайсці до озера, я яго на мапе не бачу. Каменный рудник. That's unusual. Ну, в сенсі, што незвычайна. 48. Добра. Ну, гэтага зараз паразмаўляем. А гэта у нас якая экспедыцыя? 48, вось яна ёсць. He wouldn't listen. Just kept running everyone into the ground. He acted as if he was the only true believer. That we had to trust him. 5 dead, and he wanted to double down. Thomas, not so subtly insinuated that Jean should be relieved of duty. Mutiny. Something I'd never have countenanced. Yet I have a duty to them too. It's a gutting realization. What has to be done? The mission is too important. The team is too important. We can't just throw our lives away for nothing. I hate that it came to this. But he broke our trust. Under Expedition Code 23, Jean Fournier is hereby relieved of duty. I
Vanson Constantine have assumed command and have designated Tomar Flegov. Паўстанне ўнутры экспедыцыі адбылося ў гэтай. Яны паўсталі супраць свайго камандзіра. Я не зусім зразумеў прычыну. І па месцу я не вельмі разумею. А что это такое? Сказали не идти до озера, или не сказали, где твое озеро? Ну, да, хотелось бы. Не хапало мне там еще Алана Вейка выскакивает, что же. Трубадур, я не ожидал забивать своих сяброў. Что? Я усяго ожидал просто погуляться за ними. И тут мертвые трубадуры. Негледзячы на то, что я сыграў ноту правильно, я помыліўся адразу пасля гэтага. Можаш у гэта поверыць? Я чакаў, што мой інструмент будзе забіваць, і я злуюся. Я не магу граць. Я ніколі не буду граць зноў. Будь ласка, гаспадыня, мне патрэбна твоя дапамога. Неўрон, які не жадае забіваць. Научы мяне. Научы мяне, як не забіваць. Учыць мне, як граць. На жаль, ніхто з нас не знаёмы з тваім інструментам. Не, я... Гаспадыня, гэта не можа больш працягвацца. Ну, магчыма, можам табе дапамагчы практыкавацца? Праўды? Дапамажы мне, навучы мяне, як не забіваць. Не трапляй, не трымай пашкоджанне, пакуль я гуляю некаторыя неправільныя ноты, але калі ласка, атрымлівай, калі я граю правільныя. Гэта павінна быць проста для цябе. Давайте паспрабуем. Так, перше зроблено. Поїхали далі. Bring it on. Not impressed. Not impressed. Just try it. Oh well. Окей. Oh well. Bring it on. Not impressed. Just try it. Oh well. Oh well. О, блін. Oh well. Провалив гэты. Oh well. Bring it on. Just try it. Bring it on. Oh well. Not impressed. Ну все, пройшли. Добро. Як жаваліць, а? Ты не жадаеш узнагароду нам даць? Чакай, трымай гэта. О, вось, парырванне лечачае на 10 ўзровень паднялося. Мне патрэбна нейкі адпачынак, не? Не, падаецца, няма нічога. Ну, няблага. Так. Я ўсё яшчэ шукаю шлях да вады. А, ну вось ён і ёсць. Як бы нічога звыш складанага такога. Бачу гістралу на ўзбярэжжы. Давайте трохі разбярэмся з імі.
spill some ink. Треба збити гэтыя штукі на першую чаргу. Блін. Ну і гэтыя чэлы я просто атакую, калі шчыра, я просто зэканомлю на іх хады. А, вось і парная атака. Цудоўна. Так, ты у нас, калі ласка, хуткі удар. За цябе мы просто разоб'ем шчыты, мне падаецца. І, у прынцыпе, а больш нічога не будзем рабіць. Просто звычайная атака таксама. Накладывать щит на усіх. Just try it. Lune, watch out! Take cover! Контратака, ад якой няма ніякага сенсу амаль. Так, пераходзім у стойку. Замаэль. Подпаливаем их усіх. Блин, выбухнул. Not impressed. Окей. Блиц. Поспробуем. Go fast. Ну, нормально. Добро. А у яго ёсць дзеянне. Мы просто паўбіваем шчыты гэтым. І звычайную атаку. Ёсць. That's better. Watch out. Канчаткова выбілі шчыт. Finesse and precision. Лёгка. Нешта мы занадта мацней за мясцовых ворагаў. Спадзяюся, так і будзе заставацца. Так, дзе там? Эске. Давай поплаваем яшчэ. Тут локацыя нават нейкая ёсць. Кладбішча лодак. На фоне які прыгожа, а? What have we here? Які нумар экспедыцыі там на сцягу? 63. Окей. Ну і ўсё, ў прынцыпе, агледзелі. І няма тут скарота назад, так? Як я бачу, няма. Пробыванне, пераадольванне, дык без праблем. Ну, я і так на максімальнай складанасці гуляю. Як бы ўжо ёсць. Так, наклалі. Стойка віртуоза ёсць. Lune, careful. Блін, запароў. Watch out, Mael. Да, блін. Ау. Яны яшчэ паскорыліся. Это шкляночки падымаю. Ау, наконт переодоливания меня просто взяли да вынесли. Резервная команда, давайте. Сель. Попробую вытянуть эту говно. Упс. Упс. Ну, амаль вытягнули. Зараз яшчэ раз спробуем. Яны не такие складаныя. Это мои помылки в основном меня забили. При этом по краху паузаю с камеры, по-моему, так? Дайте я погляджу. Так, она по краху паузе туды. Давайте я вам люцика поставлю туды. Дайте момент. Фрея помалю паузла с камеры. По краху.
Зараз момент. Цудовно ляжить. Мені сподобається. Яка експедиція наступна? ДІ, халера яку ведаю. У сенсі, ну, наступна прийде 32-я. Коли ми не одоліємо. Насамрэч, що гэта экспедыцыя ўсё выглядае настолькі як бы слабенька, што нават яны не спадзяюцца перамагчы. Давайте атакуем вось гэтага. Это ж жарт. Можа быць, усё ж таки гэта не майго ўзроўня ворагі. Можа, не варта на іх савацца. Ну ладно. Мы ўсё роўно будзем працягваць. Оу, я памылку зрабіў, я не... я дурны. Так, лячэнне на ўсіх. Everybody, let's go. І гэта паскорыць яшчэ персонажаў. Парырваў. Ёсць. Ау. Па ўсім ударыла. Так, шкляночки з'явіліся, іх мы выбіваем адразу. Яны балючыя. І выбіваем гэтага чэла справа. Finesse and precision. Ёсць. Let the ink flow. Падымаем версу. Не тое. Вось гэта падняць версу. Ёсць. Did I die again? Этот чел дае статусы. Накладывае. Цудоўна. Зноў свае скрыні прызывае. Let's carve a path. Што, ў прынцыпе, не праблема. Так. Ён лётае, таму, ў прынцыпе, мае сэнс толькі проста наносіць дальнабойныя атакі. Правильно? Ну, ад гэтага ён добра ухіляецца. Цудоўна. Няблага, няблага. У нас з'явілася зброя 11-го ўзроўня, наша першая ўзброя. Цудоўна. То бок атрымліваецца на гэтай тэрыторыі, я ў прынцыпе буду ўсё паляпшаць да, ну, вышэй за 10-й ўзровень, і гэта добра. Там даволі добрыя бонусы адчыняюцца. О, яшчэ адна. Чакай-ка, Люна, ты можаш... А, яе зброя палепшылася? Ну, цудоўна. Зараз пацерім. Што ты даеш? О, паглынанне светлай плямкі накладвае запаволіванне на рандомнага ворага. Мне падабаецца. Не толькі каб супермоцнае лячэнне патрэбна, мне яшчэ патрэбна бафы на ворага накладваць. Новы тып ворага. А давайте-ка у лагер хутенька сходзім, каб захаванне спрацавала. Было б цікава дадаць да гульні гэтую механіку, дзе замест смерці ты проста працягваеш гульню, але за экспедыцыю наступнага нумару. Нейкая гульня была з падобным падыходам, па тыпу смерць гэта, ну, проста крок для наступных. Ну, ёсць такія гульні. Я зараз мне ў галаву не прыходзіць, але некаторыя бы... Ну, роуглайкі. В асноўным іх гэта роуглайкі. Або па тыпу, калі памірае адзін, прыходзіць проста наступны. Гэта не захаванне па тыпу спрацоўвае, па тыпу яно так заўсёды і было. Вось. Не магу згадаць зараз. Вось, дакладна, мяне гэта механіка здзіўляла ў некалькіх гульнях, і я... Амокруасан. Мяне... Ну, па тыпу я бачыў гэтую механіку ў некалькіх гульнях, але вось зараз не магу згадаць на канкрэтную назву нейкую даць, каб добры, вельмі круты прыклад зрабіць. Проста яна на рэгалікі добра кладзецца. Гэта механіка не выключна рэгалікаў, проста яна добра кладзецца на іх. Ну, XCOM так, часткова, так. Я больш пра... Ну, можа быць, XCOM насамрэч неблагі прыклад.
Так. Ну, в принципе, я тут толькі каб адпачыць, так што... Мне галоўна, каб захаванне спрацавала перад бойкай з гэтым чалом. Вось, ёсць. Значит, там лячэнне не патрэбна? Не, не патрэбна. Можем просто змагацца. Але я думаю, гэта міні-босс па тыпу мясцовы, і мне зараз балюча будзе. Let's dance. That's better. That's better. Ууу. Didn't really need it. I would have lived. That's better. Я там 0 пашкодження наношу. Careful, Mael. Good stuff. Good stuff. 0 пашкодження. Я ўсё запарыраваў яму увесь гэты час. Я толькі зараз пахадзіў, у яго хуткасць просто касмічная, людзі. Ён ходзіць па 3 разы. Я ні халеры яму не наношу, не настаковываю на ім стана, ні халеры у мяне шансаў няма. Ну, по типу... Watch out, Mael. Really need it. That's better. Didn't really need it. Ну, серйозно, камон. Я не бачу сваіх пашкоджанняў, я одно парыраванне запароў і за па типу 4 хады і ні халеры не зрабіў яму. Не, мы гэтага чала не кранаем нават. Good stuff. У лагері можа было бы... Люміны патрэбна яшчэ больш актыўна карыстацца, але мне там ужо выпадаецца большую частку я скарыстаўся. Это таксама па тыпу небяспечная зона, якая значна, што па тыпу не хадзі туды. Ну, не будем ходить. У меня ўсё ж таки экстремальная складанасць, у меня месцамі там, где по тыпу лічыцца нормально, яно не вельмі просто, так что пропустим. Так, далей не проплыть. Гэтых чалоў мы на беразе уже перамагалі, але давайте яшчэ раз позмагаемся. Нам бойкі зараз патрэбны, насамрэч. Нам патрэбна змагацца рэгулярна. 3 разы, у сэнсе, што ён 3 хады зрабіў. Ну, то бок, 3, там, 4 хады з не ведаю колькі атакамі. Один раз я промахнуўся, один персонаж у мяне помер. Ну, гэта камон, гэта нават і не блізка. Гэтага чала ўжо добіваем. Я магу яго падпаліць тэарэтычна? Не. Давайте тогда просто звычайно так проведем. Brace yourself. Good stuff. From fire. A storm is coming. Сэкономим трохи пунктаў гэтых. Grenade, watch out. Так, ты у нас выб'ємо шчит. І потім починаємо атаки. Давайте, узмацнення. Усім. Есть. I'm ready. Легко. Гэты босс мему кам'юніці. Ну, ён па тыпу... Ён пакуль мне нават і не блізка. Ну, я не ведаю, можа я нешта раблю не так, але ён выглядае так, быццам бы мне патрэбна пашкоджанне. Я ж просто... Я зрабіў 3 парыравання поўных. Я наношу па тыпу там 2000 пашкоджання на контратаке. Гэта значна менш, чым увогуле дзе-небудзь. Мне патрэбна накідваць яму станаў значна больш, а ён выносіць мяне з адной атакі, ну, у серыі атак.
То бок, ну, у мяне нават і блізка сілы не аднолькавыя з ім. Ты чел. Опцыянальны босс таксама? Давайте паспрабуем гэтага босса. Патраем. On me. Ага, окей, неблагий початок. Bring it on. Ага. Окей, зразумеў. Я казаў, што занадта проста, так? Можа, гэта самае, пайсці ўсё ж такі ў першую лакацыю? Альбо гэта ворагі, якія занадта складаныя для мяне, і па-тыпу мне проста не варта на іх ну, мардаваць час свой. Таму што занадта жорстка. Занадта жорстка. Усё, што я бачыў, занадта жорстка пакуль. О, там прадметик ёсць. Great. Тут праходу у яго нідзе няма, так? Так, ён тут адзін стаіць. Ну і нахрен яго. Ну, тады пайшлі... На возера я не бачыў. Вось гэтыя чэлы. Не ждайце пазмагацца. Я не памятаю, хто з іх і добрая цэль. Вось гэтага няблага можна вынесці. Let's carve a path. Давайте ад яго пазбавімся. A storm is coming. Давайте, полымя. Няблага. Okay. Watch out. А ё-моё. Незразумелыя ворагі. Пераходзім у стойку. Замаэль. A storm is coming. Ты, калі ласка, лячэнне на ўсіх. Everybody, let's go. Ёсць. Verso, dodge. Парырванне не атрымалася. Ён ад'ехаў адразу, імгненна проста. Shut. Так, ён мне падаецца дагарыць. Давайте кагосьці іншага атакуем. Чел справа таксама, мне падаецца, можа дагарэць. Давайте левага тады. Яго самай моцнай атакай. Finesse and precision. Ну вось некаторых ворагаў нармальна мы б'ем, вось гэтых, напрыклад. Так, падняць. Reborn once more. Вось. Адзін памёр, другі памёр і трэці амаль. Ну, няблага. Паляпшэнне для мяча яшчэ. Але пакуль тыя, што ёсць, мне ўсё падабаецца. Вось яны мост будавалі, а куды яны яго будавалі? Спроба была, добра, малайцы. Яны будавалі ўлева, але я не бачу куды. Можа, наадварот, жадалі па тыпу, ну, блин, каб пабудаваць мост, ты павінен будаваць яго як бы з двух канцоў, правильно? Ну, ты не можаш проста яго... Каб вось гэтую справа зверху штуку пабудаваць, ты павінен пачаць адтуль. Альбо гэта стары мост, і ён, наадварот, проста разваленая. Можа, гэта не пабудова моста, гэта, наадварот, стары мост закінуты. Оп. Вітаю у суполцы, Малік. Можа, пачысцім вось гэтае месца. О, давай, Гандер. Давайте заберем у яго прыгожанне гэтае. To the north, not far from here.
На поўнач, а гэта месца, як звычайна, мне вельмі небяспечнае. Вельмі небяспечнае. Нічога новага. А я запаліў яго, не? Не. А давайте паспрабуем яшчэ. У меня ёсць 2 спробы. Ёй запаліў. І вы зараз... Стойка. My turn. Гэтага і даб'ем адразу. Менш ворагаў, менш небяспекі. Please survive. Good stuff. Ау. Let's dance. Ау. Третій пропустив. Time to hit big. Let us stain them. Гэта ўжо памрэ. Можна, ў прынцыпе, палечыць усіх? Не, не магу палечыць усіх. Давайте палечым аднаго тады. Просто усяго. На готику першы адпраўляецца 1000. Цек вялікі. Ідэальнае разбіццё. Не. Што мы яшчэ можам? Бліц. Вось гэтага чала злева. Faster. Let's carve a Ёсць. І яшчэ адзін бліц. Let's go faster. Ёсць. Нормально. Цягнік. Адкуль ён ідзе? Той мост не выглядаў як мост для цягнікоў. Гэта вось туды мне патрэбна, так? Так, мне туды патрэбна. Давайте яшчэ агледзім. О, пачакайце-ка, гэта ж вораг. Пробег мимо его просто таки. Не пошасило, добра, звичайна атака. My turn. Faster. A storm is coming. Легко. Дык вось возера не бачна. Я думаў, яно адразу будзе, яны сказалі абысці яго, я б возера не бачу ніякага. Нахлусіў. Верса хлусіць. Не верьте версу. Lovely. Трохи люміни. О, яшчэ гандлер. Так, ну там я не пройду, добра. Вертаемся назад. Ну, я атрымліваецца ўсё агледзеў. У нас пара абсалютна абсурдных босаў, міні-босаў. Ну да, як это, не міні-босаў, а опцыянальных босаў. Ну вось, да іх я не пайду, нахрен іх. Цягнічок, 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 і яшчэ. Але чыгунка толькі вось тут. Станцыя Моноко. Follow Цягнікі. the tracks. They'll lead us to Monaco. Train. Gustav would have liked to see that. Is it true before the fracture, Lumiere had trains running throughout the continent? Always running late, but running. Yes. Шестьдесят-пятая экспедыцыя. Мы 65-ю, я, не запомню, якія там былі пахаваныя. По-моему, якраз таки 65-я там была. Вітаю, Войно.
Рокі, а ці можна дзе паглядзець поўны спіс гульняў з баламі? У сэнсе, ну ён справа зверху круціцца, ён не выкладваецца больш нідзе. Я раней спрабаваў завесці старонку, на якой бы рэгулярна абнаўляў пасля кожнага стрыма. Але калі гэта не рабіць аўтаматычна, то гэта вельмі нудна. Кожны дзень гэта рабіць, гэта просто дадатковы яшчэ 5 хвілін жыцця, 5-10 хвілін жыцця, якія просто нікуды не ўходзяць. Таму не, я толькі справа зверху круціцца. У нас яна і так даволі хуткая. Мне падабаецца, што яна хуткая. Я не толькі разлічваю, што яна будзе наносіць шмат пашкоджанняў. Давайце ёй яшчэ хуткасці дададзім, насамрэч. Яшчэ паляпшэнне ёсць, пачакайце. Яму... Ён у нас неяк... Ён насамрэч даволі неблагі персонаж. Ён літаральна Маэль нумар 2. І, ну, я ўжо разабраўся, як за яго гуляць трохі. Маэль нумар 2, і я бы яму моц... Ну, пакуль спрытнасці моц бы мацаваў. Маэль у нас абсалютнае пашкоджанне. Просто ультыматыўны персонаж на пашкоджанне. Верагоднасць крыта ў яе і так 37. Спрытнасцю яе дастаткова высока, можна моц разганяць далей. Я ёй не мацую здароўе ўвогуле. Трохі шкада, калі яна памірае, але як бы не на гэта разлічваю. Я разлічваю, што яна будзе проста моцнай. Ну, па тыпу, дафіга. Забіць ворага раней, чым ён заб'е яе. Вось такі персонаж. А штосьці у мяне быў план для яе. Запавольвае ворагаў. Лёд, зямля. Таксама, ну, я яе разганяў на лячэнне, і, ў прынцыпе, вельмі высокія вогненныя пашкоджанні, якія накладваюць 5 агня на удар, за ўсім ворагам. То бок можна накласці ў выніку 2 разы, і гэта шмат вельмі. Ну, у прынцыпе, не блага, але я за яе звычайна хады прытрымліваю. Мэйхам паглынае ўсе плямкі, каб нанесці высокія элементальныя пашкоджанні цэлі. Ну, можа разбіваць калі 4 плямы. Давайте вось гэта возьмем, насамрэч. У яе ёсць вось гэтая здольнасць Fire Rage, які я паспрабаваў. Не зусім тое, што я разлічваў. Я думаў, што гэта будзе вельмі круто, насамрэч трошкі адстойна. Шкляная гармата, так, літаральна вось гэты падыход. Ну вось. Заўтра мы, дарэчы, гуляем у Devil May Cry 5. Што у нас увогуле па лідару? У нас даволі шмат вялікіх гулін выбіла у пятніцу, ну, перад пятнічным стрымом і ў пятніцу. І, дарэчы, трэба вам распавесці, як справы ідуць з падрыхтоўкай Unreal Tournament, зараз распавяду. Давайте топ. 51 000 у Nier Automata, 40 500 у The Safe Place, Warcraft Adventures на 3-м месцы 40 000, Blade of Darkness 32 500 і Crimson Land на 5-м месцы 30 000. Вось, такі у нас топ-5 зараз. У нас вельмі, скажем так, дзякуючы таму, што было, ну, Unreal Tournament Cup, і з-за таго, што яго патрэбна падрыхтаваць, ён вылецеў у нас у выніку. Адразу за ім вылецела яшчэ адна гульня, і у нас у Руэцы перамагла таксама гульня з вялікай колькасцю балаў. У выніку топ-5 вельмі асвяжыўся, скажем так, раптоўна. Наконт Unreal Tournament. У выходныя я ўжо усталяваў Unreal Tournament, праверыў мультиплеер. Мультиплеер працуе. Я магу запускаць людзей яшчэ, ну, спрабую зараз сабраць стрымераў. Пакуль адклікнулася 5 чалавек зацікаўлена ў гэтым. І мы... Як гэта? Я паспрабую сабраць як мага больш. Пакуль... не упэўнены калі, таму што я прапанаваў дату, ну, трэба ж самае складанае ў гэтым зараз сабраць людзей, тэхнічная частка ўжо вырашана. Сабраць людзей трохі праблемна. О, пацягушкі ў кота. Вы паглядзіце на яго. Вось. Сабраць людзей, згодных 5 чалавек, але залежыць усё ад таго яшчэ, як у іх будзе па вольным часе, ці згодныя яны будуць. Карацей, як бы зараз не зусім ад мяне залежыць. Шукаю момант, калі ўсім зручна будзе, калі я магу, калі астатнія могуць. Такі катусь. Я прапанаваў на суботу наступную, але пакуль яна не вельмі ідзе, выглядае пакуль, ну, шмат хто заняты на гэтых выходных, таму хутчэй за ўсё у лепшым выпадку пакуль я не упэўнены. Можа быць наступныя выходныя, можа быць. Па тыпу пасля гэтых.
Вы поглядите на его, ну все, шукає місце, як улегчися. Сапера ў топе няма. Сапера ў топе няма, ён дакладна не на 5-м месцы, я только что проверил. Вось, так что за Unreal Tournament усё даволі гладка, добрая ідея, можна будзе арганізаваць стрым і даволі ўжо хутка. А Луне мы заменім Fire Rage на вось гэтым Mayhem, каб калі што, яна таксама мела магчымасць. Вось рандомным ворагам, Thunderfall. Не, моя маланка мне падабаецца больш. Mayhem гэта заменім. Ён танны і ёсць магчымасць разбіваць, таму што час ад часу за яе хочацца проста выбіць здольнасць. На Don't Start Together Dragon отправляется 100. Дякую, вялікі рэдак. Далей працягваем паляпшэнні персонажам. Атрыбуты мы уже палепшылі. Здольнасці. Так, у цябе... Я да десяткі накіроўваўся. То есть, то бок, мой сэнс у яго быў узяць яму здольнасць, якая будзе шмат яго пунктаў дзеяння выкарыстоўваць. Ён вельмі шмат іх набівае. І мне няма куды падзець. Вось гэта на А. Можа быць і гэтую штуку ўзяць, насамрэч. Пушыць як на блага. А цяпер пераглядзім у яго трошкі здольнасці. Бо я неяк праскокваю яго статусы, і я думаў на кожную літару ўзяць сабе па магчымасці, але пакуль выглядае як не вельмі крута. На А у мяне ёсць ось гэтая, як і дадае мне яшчэ накладвае статусы на хаўруснікаў, што добра, у прынцыпе. Альбо можна у пашкоджанне пайсці. І калі мы ў ранге А, мы яшчэ атрымаем 2 ачка дзеяння. Ён і так іх набівае няблага. Не, давайте Powerful пакуль пакінем. Бліц таксама добра. Assault Zero мне таксама падабаецца. Perfect Break пакідаем абавязкова. І Strike это неблагі пачатак, насамрэч. Блін. Ну, пакуль пакіну. Не, пакуль пакіну тое, што ёсць, а потом падумаем. Не дзякуй. Окей, як скажеш. Here we are. Minoko Station. Is that a Grandis? I knew it. They're real too. Грандисы? Что? Что такое Грандис? Это вось гэта Грандис? Что это такое? Выглядае камень вельмі дзіўна. Не зразумела. Вось, реально. Жывы. Грандис. Ён на ахове стаіць. Окей. Добра, малайчына. Што вы абараняеце, чаму? Грандыёзус, ну ён же Грандис. Там так написано, я ж просто бачу літаркі, я читаю літаркі, я чалавек просто. Дакладна нічога няма, не? Блин, я ж яшчэ не астатніх персонажаў не паглядзеў з іх здольнасцямі. Маэль зніжае сваё здароўе да 1, але вяртае сабе ўсе пункты дзеяння і переключаецца ў стойку віртуоза. Payback. Вось у гэтую, па-моему, накіроўваўся. За ўсе парырыванні зніжае кошт, які былі зроблены ў гэтым хаду, можа разбіваць і наносіць вельмі высокія пашкоджанні цэлі. Это вельмі крутая штука, насамрэч. Я лічу, што, у прынцыпе, у стойцы віртуоза мы можам да халеры прабіць. Так, а дзе ў яе? Де моя атака вось гэтая была? Высокія, а тут вельмі высокія ў адну цэль. То бок, у прынцыпе, хоць яно, як завяршаючы удар, яно можа бэйбэк гэты быць вельмі моцным, плюс ён можа каштаваць не толькі шмат пунктаў дзеяння. Трэба слухаць Грандыёзус. Ну ладно, і ладно, добра, дамовіліся. Грандыёзуса. Так, Сіэль я ўвогуле, я не ведаю, пра што яе гуляць, як яе рабіць.
Ну, якби я не вельмі зацікаўлены ў яе персонажа, шчыра. Не як персонажы, я не зацікаўлены ў яе білдах, скажем так. Яны для майго, ну, праходжання не вельмі падыходзяць. Мне патрэбна настакоўваць на цэлях, а мне патрэбна зараз персонажы, якія могуць самастойна ствараць для сябе умовы, каб наносіць высокія пашкоджанні. Ні больш, ні менш. Яны проста павінны мець магчымасць адаптавацца ў любым моманце. Напрыклад, іх забілі, яны падняліся, яны могуць нанесці высокія пашкоджанні. У Сіэлі трошкі дзіўна, ее патрэбна настакоўваць, а ў гэты момант ворага я магу ўжо забіць за іншага персонажа. У ідэале, вось яшчэ грандіозіс. Грандіозус, выбачаюся. Noko's not here. That means А ты хто? Новый босс? slow as ever. Mon Dieu. Your reflexes remain sharp as ever. I approve. Скія. Verso pull you into another adventure. New friends. You speak our language. He had a lot of time to kill, so I taught him. Ladies. Could I interest you in a duel? Definitely a gestural. No point trying to talk until we've calmed Minoko down with a relaxing fight. Be careful though. Minoko's fighting style is a bit peculiar. Воу-воу, пошла музычка. I'm ready. Let's spill some ink. Блин, какая музычка пошла, а? Так. Давайте поломя. Мне уже подобається гэты персонаж. Я шчыра не чакаў Гістрала ў нашу каманду. Два раза. Good. Я расслабіўся. Chroma is flowing. Careful, Verso. Didn't really need it. А ё-моё! Это что за холера тут была? Ён ператварыўся ў неврона. He can turn into a Finesse and Nevron. grace. Это что за холера? Мужик. Danger! A storm is coming. Я могу разбить, альбо поднять. Давайте подымем. Here. Это шарафики. До речі, подобно. Так. Так. На зафорта я не могу. Давайте... Не, наоборот, я за форта могу. Я не могу флорет фюри. Incoming. Неблаго. Треба разбить яго гэтую штуку. На жаль, у мяне няма нічого, чым разбіваць. Давайте полечыць усіх і паскорым таким чынам. Go! You're outmatched. Так, Perfect Break. А давайте. Perfect Break. Ёсть. This will hurt. Давайте яшчэ раз палечыць усіх, дзеля таго, каб накласці статусы і ну, паскорыць усіх. Плюс яшчэ наверх мы скарыстаемся нашымі плямкамі, а гэта значыць, што мы запаволім яго. А ён так запаволены, у прынцыпе. Everybody, let's go!
Оп, поскорили, наклали регенерацию. Так, мы на ранге С уже. Блин, для ранга БС я что-нибудь взять ему. Давайте эмоции накладем на всех. I'm ready. Let the ink flow. Luna, careful. Да ё-моё. Я його комбо ніякого гэта ўвогуле не разумею. That's better. На за форта. Ми зможемо його прибити зараз? На перший брейк мені не хапає. О, улюцька потягуши. Давайте подымем. I won't lose again. Brace yourselves. Есть. Нормально так усі вороги досвіду зараз дають, по полузровню прикладно. No distraction, son. I'm really busy beating up strangers. Noko, what are you doing here? Noko, you said Nevron? Зараз нападіння буде. Він прибіг попередить. A stalakt. Талакт. Так. Ну добре. Паляпшэнне. Ёй усё яшчэ хуткасць можа, ці варта ёй хуткасць разганяць? Варта, я думаю, варта. Так, табе мы чыстую моц пакуль разгонім. Альбо спрытнасць, не, спрытнасць, нормально. Яна таксама яму з гэтай зброі, яна яму яшчэ і моц будзе таксама разганяць. Маэль. Маэль у нас спрытнасць і так дастаткова высокая, моц падвысіцца на літаральна 2 пункты толькі. Гэта фігня. Давайте просто моц. Чистую моц. Мало. Яму ідэальна вось эску узяць. Штосьці, што... Вось гэты, стальны удар. Мне вось два гэтых цікавяць. Эндбрінгер наносіць экстрэмальнае пашкоджанне ў одну цэль фізічнае, 6 удараў. Яшчэ падвышаныя удары, калі цэль у стане. І калі ў яго стойка А, зараз ён яшчэ і стан накладзе па новай. Ідэальны удар. Просто для... Калі ў яго да халеры пунктаў дзеяння, каб ён меў сабе удар вось такі. Стальны удар. Пасля аднаго удара наносіць экстрэмальнае пашкоджанне адной цэлі. 13 удараў. Але прерываецца, калі хоць і любыя пашкоджанні атрыманы. Плюс яшчэ наверх, калі S-ка, то бок статус S, то мы будзем наносіць яшчэ больш падвышаныя пашкоджанні. Ачму ранейша просто. З'ядае хоць усе пункты дзеяння, мне падаецца, для яго гэта ідэальная здольнасць. На жаль, мне да халеры пунктаў досведу патрэбна. Маэль яшчэ пакуль не дабіраецца да сваёй вось гэтага пейбэка, на які я накіроўваюся. Там пакінем. Пачнем. Гэта з Люцыка Сфінкса ваялі. О, чаго толькі з Люцыка не рабілі? Усе каты гэта проста падабенства Люцыка. Яны проста спрабуюць. Непаўторны арыгінал, скажам так. Friends of Verso, as honored guests, the first fight is yours. Defeat the Stalact with your fearsome talents. Right. Oh. You're serious? Yes, he is. Little coward.
Заради градієнта, що питаю? Його стойка огонь, то бок він буде переключатися. So, why aren't you using gradient attacks? Мгм. I don't need pointers from the one sitting on his lazy ass. You didn't teach them, did you, you lazy old fart? Very well. I shall generous. Гэта не я прерваў, ён фразу просто сам прерваў. Не вучыў нас нічому. Нічаму мы можам выкарыстоўваць атакі градыенты. Кожны пункт дзеяння... Ага. Пункт дзеяння, які выкарыстоўваецца на здольнасці, запаўняе градыента. Калі яна поўная, вы атрымліваеце один зарад градыента, які вы можете выкарыстаць любым персонажам, каб зрабіць атаку градыентам. А давайте адразу. Удар віртуоза, высокія фізічныя пашкоджанні, 2 удары, 5 удараў, пардон. Окей. А ў які момант я настойку віртуоза атрымала, скажите ко мне? Ну ладно, я не супраць. Ну, виконує комбо. Давайте лечение на усіх. Оп, есть. А что є за градієнтні атаки? Так само, по одной високі зміни пошкодження усім ворогам. Один удар. Здимаю всі щити з ворога. Не холери собі. Нормальненько так. А де моє лячэнне? У яе што, няма піктуса гэтага? У яе ж быў піктус, які даваў усім павелічэнне, як бы, калі яна лечыць, яны мацней становяцца. Трэба паглядзець. Як зайду сабе собаку, ведаеце, як я яго назову? Шкарпетка. Цудоўная назва для собаки, мне падаецца. Вы паглядзіце на гэтага кота. Я спрабую вываліцца са скрыні, але ніяк не атрымліваецца. Так, ён ужо ў агне ўвесь. Лагічна. Так, давайте тады маланкай. Только лед. Добре. О, у яго ёсць. Градієнтна атака. Сярэдняе пашкоджанне. Не будем пакуль. Лепей маэль будем перадаваць. Так, Perfect Break. Ідеальны удар. Ёсць. І, у прынцыпе, вось за яе мы гэтую градієнтную атаку і нанесем. Удар віртуоза. А, вось ён удар віртуоза, зразумеў, і стойку яна і пераходзіць такім чынам. You found worthy friends, Verso. Jealous? What are you doing? I just need the foot. Aha! Што? А ё-моё. He transforms by collecting Nevron feet. Don't ask me how it works. I've never understood. Now that we've had some good battles to warm the spirits, to what do we owe the pleasure of your company? We're heading for old Lumiere. Okay, bye. Hey, come on. Hey, look. I know we failed before, but look, you doofus. Don't you recognize her? Of course I do. Then you know what that means. This is our shot. It might be our only shot. This is your only shot.
out of the question. I will never join you. Блін. There will be a lot of fighting, though. Oh yeah, that's true. Yeah, it's true. There will be a lot of fighting. Exactly. Count me in. Good. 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 Yes, good. Noko's coming too. Oh, you are? L'homme mercanto va dormir. C'est mon retour, trésorier. Voici le meilleur mercanteur du monde. As a responsible parent, this is a superb idea. Let us go to Old Lumiere. Це розмови з гістралами. Але там цікавий момент був проговорений. Верса такі. Grande succa meni, nella straktor godå. Så det parlar till mig, när vi näs du estrado. Så du har dormir, och det så gito en norse. Ён сказаў вельмі дзіўную цікавую фразу. О, я магу за яго бегаць. Цудоўна. Туторыял для Монока. Жадаю разабрацца, як персонаж працуе. А ё-маё. Звярынае кола справа. Калі я раблю здольнасці, гэта перасоўвае звярынае кола далей. Здольнасці, якія падыходзяць пад гэтае кола, яны больш моцныя будуць. Угу. Добра. Я тэхнічна не змагу запомніць у яго ўсе здольнасці. Зараз у яго... Ён пачынае з гальер комбо і сталк панчес. Две здольнасці. Яно зараз здольнасць на цяжкай масцы, і гэта значыць, што сталактычныя удары будуць апгрэйджаны і наносяць дадатковае пашкоджанне. Выкарыстоўвайце іх, каб перасунуць яе на 4 маскі далей. А як я даведаюся? Ну вось там пункт яшчэ, на колькі масак далей яно будзе прасоўваць. Цікавая механіка. То бок, карацей, гэтае кола, як гадзіннік працуе, я магу прасоўваць розныя здольнасці на розную колькасць пунктаў, будуць прасоўваць гэтае кола. І калі я буду адпаведна выкарыстоўваць здольнасці, то я, ў прынцыпе, буду валіць толькі моцнымі здольнасцямі. Пры гэтым, што цікава, гэтых масак усяго 5 тыпаў. То бок, тэарэтычна я магу ўзяць сабе здольнасцяў, 5 здольнасцяў, каб... не, пачакайце, нават 4 здольнасці, якія супадаюць з усім маскамі, заткнуць усе дзіркі. А потым ужо проста дадаваць тое, што мне больш падабаецца. Гэтыя удары. Ау. Нормально так. Я пропустил удар по нему в конце. Так, в общем, переключились на наступную. Монока збірае ногі нейронаў, калі ён у групе, калі забітыя нейроны. Ворагі з нагамі, якія можна сабраць, а вось гэта нага ў гэтага ёсць, яны адзначаны. Перамога над імі дазволіць Монока даведацца іх здольнасці. Зараз яго кола знаходзіцца на кастер маск, і ў яго няма ніякіх здольнасцяў такіх, але забойства пелеріна адчыніць яе. Да, блин, продёбываю. Баланс. Блин, я момент удара пропускаю. Комбо, балансованная маска. Я, на жаль, не могу себе ее дозволить. Мне подается, я его удараю, просто не дивно отрымливается. Ну ладно. Вось оно комбо. Шальер. И он только так себе здольности отрымливает, так? Собрал его ногу и отрымал его лячение. Я могу взять его. Вау.
Мне ўпершыню ў камандзе атрымліваецца 5 персонажаў адначасова. Піктасаў у яго няма. Леччае парыраванне 10 ўзроўня. Давайте, няхай будзе. О, давайте ён будзе якраз таки персонажам зараз, які будзе просто збіраць, вучыць новыя здольнасці. Так. Не атрымліваем пунктаў дзеяння на парыраванне. Ну, такі сабе, я не жадаю яго насамрэч. Во, энергічны пачатак. Вось яго возьмем. І можна яшчэ набраць яму люміны розныя. І вось тут пытанне, што яму патрэбна. Базовые атаки наносите 2 пошкодження, цудоўна. О, давайте базовые атаки мы пакуль разгоним. Звычайныя атаки накладываюць гэтыя самыя. Бла-бла-бла. Так. Пум-пум-пум. Блин, гульня толькі што крашнулася. Упс. Так, ладно. Я спадзяюся, нас захавалі. Трэба рулетку яму паставіць, каб круціў рулетку, пакуль круціць рулетку. Інсепшн рулеткавы. Так, давайте-ка перезапускаем гульню. Спадзяюся, мне захавала. Блин, цікавы персонаж. Я жадаю зараз, мне падабаецца моя каманда, і я не жадаю кагосьці даставаць яе, але ён такі прикалдэсны, што я жадаю, каб ён быў у камандзе. У баявой. Мне падабаецца яго механіка. Па тыпу, для майго праходжання ідэальная камбінацыя ўжо ў камандзе. Яна ідэальная. Лепей, хутчэй за ўсё, не будзе. То бок Верса ідэальна падыходзіць. Я бы яго і пакідаў. Але ж весела-то. Блин, давайте яго ўсё ж таки возьмем по тыпу за месца Верса. Я не магу выкінуць Луну, яна адказная за падтрымку, Маэль асноўнае пашкоджанне каманды. Пры гэтым я зараз не ўпэўнены, магчыма, Верса будзе пазней, калі я яму адчыню дастаткова здольнасцю, мне падаецца, у яго будзе больш стабільныя пашкоджанні высокія. Бо ён больш стабільна будзе наносіць вялікія пашкоджанні. І пры гэтым будзе больш трывалым. Ён ужо трывалей за Маэль, у яго здароўе больш, чым у 2 разы больш. І абароны таксама. Давайте Верса пакуль замяню. Пагляджу, наколькі мне дрэнна ад гэтага будзе. Так, возьму, зноў жа, я не скончыў з яго здольнасцямі, з піктасамі яго нават. Бярем усё, што вывучаць са здольнасці, карацей, вось гэтае. Вось гэта інвертыраваны на першыя хады, даволі цікавы падыход, я яго возьму. Так. 50% здароўя пры забойстве. Не. Энергічны старт. Давайте яго. Вось так. Няхай вучыць іх. Але яшчэ ён можа вывучыць дадаткова. Так. Вось. Дадаткова можам узяць якраз такі дадатковы удар на базовых атаках. Яшчэ да пункту дзеяння на базовые атаки. І пакуль усё, я просто пакіну яму адначасен так. Вось узмацняючая атака. У ідэале вось можна ўсё толькі па атакам пакінуць. Вось, атака, якая здымае абарону з ворага. Вось гэта добра яму. Карацей, я вось гэта панакладваю ўсё. Я яго зраблю з-за таго, што ён як бы будзе пакуль ён збірае гэтыя ногі, ён яшчэ будзе вучыцца і вучыцца здольнасцям, таму тут пад пытаннем я пакуль пакінуў яму магчымасць проста базовым атакам біць час ад часу, і каб яны былі моцныя, таму што ў яго ўсё ж такі рулетка і трохі невядомасці ёсць. Так, Усь, Сиэль, давайте ёй пакуль здароўе разгонім. Астатнім няма чаго. Вось у яго дахадзяю. Фут-фетышыст. Вось ён літаральна фут-фетышыст, ён збірае толькі іх.
Так, здароўе яму. Колькі ў нас у нашых сярэдні прыклад? 26, 27. Давайте 25 яму пунктаў у здароўя. Вось так. У гэтыя па 10 закінем пакуль. Ва ўсё, ну, па тыпу стандартнае. Так. Каб базава ў яго было што. І далей, пакуль у яго зброя дазваляе яму паляпшаць якраз такі праз хуткасць. Хуткасць атак у яго гэта даволі цікавы падыход, таму што чым часцей ён ходзіць, тым лепей ён пераключаць паміж сваімі стойкамі, тым больш ён можа. Вось так зробім. І здольнасці яго яшчэ вывучыць можна штосьці. Дарэчы, наконт вывучыць. Гэта і ёсць справа. Unlock. Ага, ён па тыпу, як я разумею, сюжэтна будзе адчыняцца, таму што яны зачыненыя ўсе. У Маэль, дарэчы, ёсць больш замочкаў такіх. То бок Маэль патэнцыйна можна навучыцца большай колькасці ўсяго. Так, ну тут я пакуль пакідаю. Няхай ўсё будзе як ёсць. У яго увогуле ўсё анлокі. То бок яму патрэбна змагацца з ворагамі, каб гэтымі анлокамі карыстацца. І ў яго гіганцкі патэнцыял. У яго большая колькасць здольнасцяў, чым у каго-небудзь. А у нас Луна ў камандзе. Мне падаецца, так мы самі сабе праблему стварылі. Так, ён жадае, каб мы скончылі квесты нейкія, каб мы прадметы адкрылі ў гэтай краме. Цікава. Угу. Бясконцый лёд. Лёд, які ніколі не плавіцца. Не так далёка ў глыбіні гор. Верні яго, і за пэўную кошт мы палепшым твою абароны. Так. Не вельмі бяспечны шлях, але цікава. Цікавая прапанова. Добра, квест прыняты. Будзем рабіць гэта. Яны ўсе дамагеры? Прыкладна так. Ну, плюс-мінус. У мяне... неправда. У мяне Луна на лячэнне. У асноўным і бафы, і дэбафы ворагаў. Ну, у асноўным полымя просто накладвае. Маэль асноўныя просто чыстыя пашкоджанні. Гэты новы чэл Верса, ён, ну, пакуль не вельмі зразумела. Сіэль увогуле для мяне самы, па тыпу, трошки бескарысны персонаж, у сэнсе бойкі. Таму я ёй амаль не карыстаюся. Таму я скажу так, у мяне як бы ёсць размеркаванне, але такія вельмі умоўныя. Адзін саппорт у мяне ўжо ёсць. Это Луна. Грандыёзус фашаніста. Ён адказвае за ўпрыгожванне тут. Возера дзе, не ведаю. Чаму? Ён вельмі жадае рабіць упрыгожванне, але грандыёзусы яны не вельмі любяць упрыгожванне. Ну, па тыпу яны не носяць вопратку. Ён будзе на нас трэніравацца. Ён прапануе нам бойку з 3 раундаў. І у раунды у паэзіі. Угу. Бойка у паэзіі, пагналі. Як бы усе дамажаць, але Луна трошки больш у саппорта. Яна сканцэнтравана на лячэнні і падняцці персонажаў. Таму што я гуляю на экстрыме, і персонажы мруць часта. Нават лячэнне не вельмі карысная штука, шчыра. Яно як бы дапамагае проста перажыць, можа быць, удар. Вось, але прыкладыс у тым, што Луна накладвае яшчэ гэтым лячэннем у паскарэнні. Дарэчы, вось зараз чамусьці паскарэнні працуюць, мне цікава, чаму. Угу. Трэба за яго скончваць сказы. Life is but a fleeting dream, a whisper in the night. Well, так.
А ў прынцыпе ўсё неблага. Ну вось гэта паэтычна, проста цікава, што яны лічаць паэзіяй. Калі б яны былі гэтымі самымі, як яны. Мы, дарэчы, вершавы рэп-батл валім зараз, вы разумееце? Толькі зараз зразумеў. Калі б гэта былі гістрал, абавязкова трэба было б сказаць пра бойку. Добра. Окей, я неблагие варианты обираю. Добро. Давай, фашиниста. Показывай мне, что у тебя есть. Угу. А ты дашь мне еще? Ага, ён для кожнага вопратку робіць. О, давайте к этому, вось ты чел. Ты не леди. Вось мудак. Ладно. Давай, погнали. Бойка за гэтую самую, за луну. Мне падаецца, гэты кожны верш вельмі нешта на бэкграунд персонажа закидывае. Я вершы вам пераказаць не буду, вы бачыце, гэта занадта жорстка. Есть у гестралаў падзел на пол. Мне справа ў тым, што гэта не гестралы ж, гэта віртуозусы, гэта грандіёзусы, вы бачыце. В прынцыпе, даволі неблагія выгляды. Я так разумею, гэта светлы варыянт для гэтых самых. Ну, як іх? Іх жа касцюмаў, толькі светлы варыянт, я так разумею. Зараз паглядзім, што ён там нарабіў нам. Дакладна гэта пра бэкграунды персонажаў. Проста я не настолькі добра іх ведаю бэкграунды, каб зразумець зараз спасылачкі на гэта. Таму што, напрыклад, ёй нешта пра акіяны. Я ведаю, што і нейкія траўмы з вадою ёсць. Я толькі не ведаю, якая. Ну, ўсё для ўсіх атрымалі. Давайте-ка паглядзім, што ў нас у выніку атрымалася, напрыклад, на сель. Мне падаецца, там проста светлы варыянт, не? А, гэта, ну, рэальна, гэта 1-1. Нічога такога, ніякага багета, напрыклад, нічога такога. Гэта проста светлы варыянт экспедыцыі. У прынцыпе, ну, з нацягам я мог бы ў такой вопратцы бегаць. Проста, звычайна, мы ўсе чорненькія і, як бы, я не ведаю.
Яны паэты, калі яны любяць бойкі, але яны рэп-батлы, карацей, любяць. Насамрэч, яны па тыпу гістралаў, але больш, не ведаю, такія прасунутыя, што ли. Непростыя. У вёсцы галоўны гістрал была жанчына, падаецца. Ну, мне складана сказаць наконт іх палоў, але можа быць. То бок гэта таксама племя, якое жыло раздзяленне. Гэты сусвет настолькі дакладна гэты сусвет як бы не нашы. Я ну даўно жадаў гэтага гучыць. Ой, я сюды магу падаць. Калі магу кудысьці падаць, гэта значыць, што там можна хадзіць. Не, нельга. Ладно. Карацей, гэта я што я жадаў сказаць. То што гэта сусвет дакладна не нават і блізка не наш. Гэта 100%. А як шмол гістралы з'яўляюцца? Гэта тыя, якія перарадзіліся. Я так разумею, гістралы ў прынцыпе проста не могуць памерці нармальна. То бок яны ніколі не паміраюць, ім проста патрэбна хрома, каб вярнуцца да жыцця. І таму і маленькія гістралы там якраз такі, якія бегаюць, гэта тыя, якія перанарадзіліся па новай. Гэта маё разуменне. Ну, як бы, то, наколькі я зразумеў гэта. Але я магу і памыляцца. Окей. Хлопцы, працягвайце. Так, мне патрэбна ісці... Куды мне не патрэбна ісці? Вось такое хутчэй пытанне. О, мужик. Што у вас там? Куды там глядзіш? Я не вельмі зразумеў, калі яны паказвалі мне коротенька, куды мне пайсці. Я жадаю атрымаць якраз такі доступ да нейкай новай зброі. Ім тут увогуле даволі цёпленька. Нават занадта трохі. У нас ёсць шлях да старога Люм'ера, у які не вельмі жадае ісці гэты чэл, якога мы падабралі, але мы яго пераканалі. І вось другое, гэта... вось сюды мне па тыпу. Блін, мне вось сюды патрэбна, альбо мне сюды не патрэбна. Зараз паглядзім. Тады колькасць гістралу статычная, я не ўпэўнены. Я не вельмі да канца зразумеў, як яны працуюць. Так, зараз я памылку зрабіў ці не? Мне патрэбна ў гару, як бы. Так, мне падаецца, я памылку зрабіў. Бяжым назад. Мне патрэбна адчыніць... Там падвышэнне абароны мне сказалі, што дадуць. І мне цікава яно. Не факт, што ёсць нейкія знешнія адрозненні. Яна нейкая... Але нейкая палавая самаідэнтыфікацыя ёсць. Так, хутчэй за ўсё. Чаму яна павінна быць? Ты быццам 21 стагоддзя. Так, і вось тут, дзе я хутчэй за ўсё паляпшэнне гэта атрымаю, так? Яны таксама вельмі старажытная раса. Яны калісьці, неўрона ўвогуле не было. Яны памятаюць гэта. Ён папярэджвае, што небяспечнае месца ідзем. Давай паспрабуем. Можа і падмацуемся яшчэ і адначасова атрымаем сабе гэты бонус на абарону.
Я намагаюся нас папярэдзіць, што мы не ў тым месцы. Але мне пофіг. Дзякую, што папярэдзілі. Я ожидаю бонусик себе атрымаць. А ты што у нас? Окей, я націснуў. А, гэта мостик адчыніла. А куды ён ідзе? Мне падаецца, ў рэгіён папярэдні ён вядзе. Па выглядзе, што так. Так, я вось бачу той масток, усё нормально, гэта мапа спалучылася. Good stuff. Ну, асноўны прынцып. Калі табе кажуць кудысьці... Калі гульня не жадае, каб ты туды ішоў, не з-за таго, што там складана, таму што проста не жадае, каб ты туды ішоў. Трэба туды ісці. Усё проста. Давайте звычайнай атакай атакуем. Вось гэтага цэнтральнага ён лечыць. Так, ты у нас. У балансе, так. І ў яго няма пунктаў дзеяння, каб зрабіць вось гэтую штуку. Давайте звычайно тады атаку, якраз таки. Блин, продёбался. Давай, культист. Я ж добью его, правильно? Есть, нормально. Радиантная атака, а давайте. Не, нема. Я ж не набіў яшчэ яе. То яшчэ інвертаваны, яго нельга карыстаць. А вы сябе палічыць, чаму бы і не, правильно? Яго нарэшце ёсць баланс. Комбо ў 6 удараў. У цябе ёсць шчыт, але можна прабіць. Давайте. Нормальні такі ў яго атакі. Нефіговыя. Сякера. Глацесо. Я так разумею, гэта якраз такі яго. Люцик выбраўся са сваёй скрыні, ён перагрэўся ў выніку і пайшоў. Давайте я зноў на фрэшку пераключу вас. Ну, па часе ўвогуле часу у нас не той, каб шмат. Ну ладно, яшчэ пакуль пасядзім. 10 яшчэ. А, не, нават трохі больш можам. 10-15. Так. Зараз мутім вам камеру на фрэю. Так, есть. Ось, з'явілася. Нарэшце. Зверніть увагу, Манока назваў Нанока сынам. Так, я гэта заўважыў. Мне больш за ўсё спадабалася яго фраза па тыпу... Не, пачакай-ка, ён не Нанока, а ён жа проста Ноко. Ну тут не важна. Ён, карацей, мне спадабалася фраза, як адказаны... Ён такі, я пайду з вамі ў стары Люмьер. Па тыпу супер небяспечнае месца, які нават ён не Маноку не вельмі жадаў ісці. І тут такі, ён, як адказны тата, я карацей згодны. Ну, вось такая вось цытата ў яго была. Так, это прыпшэнне была здольнасці, якая ёсць. Давайте гэтую секеру паглядзім. Я так разумею, яна ідзе Манока, правильно? Не, гэта не яму ідзе, а каму? Не? Ага, вось яно. Яно ідзе Верса. Накрыце яшчэ дадатковы перфекшн. Мне падабаецца тое, што у нас ёсць абарона ад памылак.
У яе ёсць вельмі ў 2 разы мацней зброя, чым была. Давайте її возьмем, нягледзячы на тое, што мы за яе не гуляем. Але сочым, каб яна добра таксама была. Новая нага у Манока. Новыя здольнасці. Ну, в прынцыпе, вось. Пакуль набіраемся новых. Так, там нешта ёсць. На Римволд отправляется 500. Дякую вяліке. Там у нас Римволд, по-моему, ёсць як по типу мод на каап, а ёсць просто Римволд. Я зараз погляджу, упэўнюся. По-моему, у нас есть 2 параллельных голосования на их. Так. Римволд я зараз пошукаю, каб упэўніцца. Так, у нас есть каап мод і просто Римволд. Добра. Дякую вяліке. Добра. Ну, якби тут яны трошки розныя, я пакіну іх паралельна, бо на каап мне патрэбна людзей шукаць. І гэта патрабуе трошки асабістай падрыхтоўкі, таму добра, што яна раздзельна. Так, там ёсць праход яшчэ, і вось тут можна кудысьці зайсці. Давайте гэтае месца наведаем. О, чакайце, там прадмет. Новый пиктекс. Угу. Ну, такое. Мой нока, их прасцей запамінаць по тым імёнам, што ім СК дае. Дарэчы, наконт СК. Стаіць, чакае нас. 51-я экспедыцыя? Я нічога, по-моему, не бачыў про 51-ю экспедыцыю, калі я не памыляюся. Давайте її трошки больш здароўя. Тут у нас усё просто, працягваем моц просто падвышаць. Тут у нас нічога няма, тут таксама нічога няма. Новыя здольнасці. Так, за яе мне патрэбна яшчэ один пункт. Там мы чакаем. Яшчэ ўзровень. А ворогаў тут няма? Толькі гэты чел. Парк атракцыёнаў. Як справа? Некалькі гадоў назад ён бачыў яшчэ экспедыцыю. Што з імі здарылася? На жаль, ён пра гэта нічога не ведае. Яму спадабалася з імі размаўляць, але яны вельмі спяшаліся і не маглі правесці яшчэ пабавіць з ім час, каб дапамагчы яму. А чым дапамагчы? Наша улюбёная карусель замёрзла. Але лёд занадта моцны, каб яго разбіць. Магчыма, можам дапамагчы. Ну, мы папрыдумаем нешта. Дык я магу яго разбіць. Я літаральна толькі што сказаў, што яго нельга разбіць. Я яго ўзяў да разбіў. Оп. Каруселька. Глядзі, мужик. Я так і не агучыў. Верса, нават сказаў Верса і Маноко адразу пазналі Маэль. І адразу сказалі іх паміж сабой, што па тыпу гэта іх шанец. Ну, па тыпу увогуле, я так разумею, наконт мастачкі. Што за шанец? Чаму Маэль? Ні халера не зразумела. Ён памятае нават час да раздзялення і памятае, як тут чалавечыя дзеці гулялі. Люц тут до мяне прыйшоў. Ён можа пракінуць зараз камеру, калі што не здзіўляйцеся, калі яна упадзе. Літаральна тут тусіць. Ты вырашыў зноў вярнуцца ў скрыню? Люцик, які твой план? Не, ну вырашыў паласціцца, выбачце. Не магу. Усё, вырашыў вярнуцца ў скрыню. Ніколі не забудзець,
Што ён нам пакажа? У сэнсе, ён... ён патым пакажа, які быў стыль фрызуры у яго сяброўкі. Добра, новая фрызура, але мы вернем. Маэль, верні сабе, як было. Ну, дарэчы, у яе даволі шмат гэтай самай вопраткі. Што яшчэ ёсць? Ну, вядома, пензлік. Добра. Пабеглі далей. А гэта і ўсё, так? Тут больш нічога і не будзе. Well, that will help. Там, мне падаецца, лакацыя, якая яшчэ засталася ў гэтых гарах, яна адзначана як небяспечная. І я нават не ўпэўнены, можам яе проста не пацягнуць зараз. Паспрабуем туды сунуцца. У нас часу не той, каб шмат. Таму я і паспрабую туды сунуцца, хаця бы каб ведаць. Бо ў ідэале я бы жадаў паспрабаваць сябе палепшыць. Ну, я думаю, што калі мы ў небяспечную лакацыю пойдзем, мы хаця бы пэўныя бойкі будзем перамагаць, нават не вельмі складаныя. Ну, якія па тыпу простыя бойкі ў гэтай лакацыі, я думаю, нам вельмі шмат досведу дададуць. Альбо яна... Не так, яна адзначана як небяспечная. Давайце паспрабуем. Гэта поўная лухта зараз будзе, хутчэй за ўсё. Абсурдная складанасць будзе. Але мы паспрабуем. Ніякага месца, каб прыпынак зрабіць. Мне проста сцяг. Каб я ведаў, што я як мінімум з яго буду пачынаць. Brings back memories. Why? We lived on this mountain together for some time. Romantic. Яны жылі разам з гэтым самым Манока, версія Манока жылі на гэтай гары. Ось там сцяг 51-й экспедыцыі. Ой, яшчэ са зменамі фрызуру яшчэ са зменамі фрызуру пазнавальнасць персонажаў сходзіць на 0. Ну так. Я люблю пакідаць, ну, па тыпу, хаця бы на першае праходжанне я пакідаю стандартнае на выгляд. Вось як ён па тыпу планаваўся гульнёй, вось такое прыкладна. Чел? О, там два здаравенных, я нават не заўважыў. Сталакты версія, на версіі там гіганцкія. Вось гэта ворагі. Хутчэй усё гэта будзе поўная жэсць. Яны лечацца ад агня. Маэлі раптоўна бессэнсоўная проста. Не з гэтай зброі. Бессэнсоўна. І агонь таксама тады становіцца бессэнсоўным. У нас толькі адзін... О, дрэнна. О, гэтага я пашкодзіў наадварот, то ёсць дурная. Ну ладно. Ён проста інвертаваны зараз, і гэта памылка. Рамасіюр Бонг. Дискі пашкоджанне цемрай можа разбіваць. Але ў мяне ў балансе зараз ён тут знаходзіцца. Ну давай. О, гэта дрэнна. Упс.
У прынцыпе, яны пераключаюцца паміж элементамі. Просто яны шмат пашкоджанняў наносяць. Okay. І зараз яна паглынула зноў пашкоджанне, так? І гэта паглынула. Поўная лухта. Як я і казаў. Хто вы такія? Я палез у лакацыю, якая мне сказана было, што небяспечная. Я жадаю таких, ну, я жадаю тут паспрабаваць патыркаць яшчэ эту лакацыю, бо мне падаецца, што калі я буду дастаткова настойлівым, я магу, ў прынцыпе, іх прыбіваць усіх. Так. Ты можешь, в прынцыпе, полымя накласці, правильно? Гэта ўсё роўно ж будзе па баках пашкоджваць, негледзячы на тое, што гэта ў цэнтры. А, яно іх лечыць. Агонь і лёд, у прынцыпе, дрэнная ідэя ў гэтых мясцовасці, так? Мне патрэбна білд увогуле праз іншае рабіць. Ready to parry. Ну так. Пашкоджанні па 3000, калі ў Маэль, напрыклад, 7000. Ой, 7700 здароўя. Ну, гэта полная лухта будзе. Мне патрэбна ідэальна парыраваць усё, і гэта ворагі, пад якіх яшчэ трэба спецыяльны... У мяне білд ужасны просто. Горш немагчыма было сабраць каманду і з такой зброяй. Пам-пам-пам. Не, гэта не тая лакацыя. Нават гэта неблагая ідэя паспрабаваць савацца ў складанай лакацыі, але я у найгоршай лакацыі магчымай. Так што не, я тут гэтага рабіць не буду. Пойду назад. Я просто не жадаю сидзець і перарабляць увесь білд. І потым яшчэ і ўсё роўна пакутваць. Ну, гэта трохі не туды. Гэта ж і так мой самы моцны білд, які толькі ёсць у мяне. Ну окей, ладно, я паспрабаваў затое. Там є што-небудзь. Не? Не. Нельга. Ходили до вогнішча. Ну, галера з ім. Пазней прыйдзем. Такіх месц, якія пазней прыйдзем, у нас уже накапілася. Просто абсурдная колькасць. У гэтай гульні да халеры месцаў, куды можна, ну, просто вярнісь назад, і тады ты атрымаеш нейкія прыкалдэсы. Я думаю, што я буду ісці па сюжэту, і калі я сустрэнуся, ну, што мне патрэбна грындзіць, дзесьці хадзіць яшчэ, я ведаю, дзе пагрындзіць. Я вярнуся назад у першай лакацыі. Хутенька прайду яшчэ дадатковых босаў там, і, можа быць, мы там атрымаем крутыя зброі. Схадзі да вогнішча. Пачакай, а якога вогнішча? Ну, па тыпу... Пра якое вогнішча гаворка? У лагер? І што ў лагеры? А, у гэтым сэнсе. О! Ты атрымаў гэты падарунак? Не. Про які падарунак гаворка? Окей. Давайте побавим час знову, чому б ні. Я тільки не зрозумів, у якое сховане місце, санктуарій, про який він каже. Oh, I'm still your favorite, am I? Because you've taken a real shine to my owl. Fair enough. So tell me, patat to not a patat. Why are you tagging along? Really? I don't believe you. Don't tell Minoko I said this, but you were and still are the greatest searcher of all time. And you know there are more lost Jestrels out there.
Why be a merchant? Why go to Old Lumiere? Man, Mayor? terrible chance of the suddenly grounded and temper never ready forever. No? Personally, forever an old circle. Hmm. True. True? All right, all right. Get it Monaco and Trumont. Minoko's all grown up now. And it's your turn to be the patat. Meh. So eloquent. Прикалываются гэтыя пататы. Is Golgra still mad at me? What do you think? Well, Golgra helped Noko start his merchant Хм, shop. мені цікаво, а що коли я з їм пойду до Голгри? Ну, по типу, Голгра його вигнала. Yeah, but defying Golgra wasn't Noko's idea, was it? Noko would have done the same for me. Noko would have got Golgra on his side first. Bah. It's been 10 years. Golgra needs to get over it. Давайте поговоримо з ним час. I see you got stronger. Well, I didn't spend the last few years hiding in the mountains. The mountain where a Pellerin cut you in half and you cried for my help. Yeah, the mountain where a Stalak stomped you, and I had to evacuate you. Добре, вільми відносини. You want to fight? Well, unlike Jestrels, I need sleep, so I'll pass. Coward. Have you seen how weak you are now? I'd beat you blindfolded. In the mountains, I have learned inner peace. These petty provocations do not work on me anymore. О, да ладно, не працює на його більше. I've missed our little excursions. Yeah, you do too, I know. Remember our first battle against the duelist? Sure do. We got our asses kicked pretty hard. And this one time we tried to swim to the Red Tree Island and you got eaten by that snake? Oh yeah, it turns out living inside a snake's belly is possible when you're mortal. Carving my way out was a nightmare though. Пачакайце-ка, ён бессмяротны ў сэнсе не ў тым сэнсе, што ён проста перастаў старэць. Яго рэальна нельга забіць. Яго з'ела змяя, і ён пэўны час пражыў унутры гэтай змяі. Ну, цікава. Гэта сама, памятаеш той час, калі ты вырашыў гэта зладзіць дуэль з Эскія? That time when you challenged Esquier to a duel. Well, someone conveniently forgot to mention that Esquier is the most powerful creature in the world. Good times. Oh, and remember when... Гэта самае, Эскія самая моцная істота ў сусвеце. Цікава, цікава. Ну ладно. Прям наймацнейшая істота. Эскія, ты не знаешь мне штосьці распавесці? Momo is Momo, and Nono is Nono. Then we've got Lulu, Mai Mai, and Sissy. Ён разбіраецца. Ён вельмі Момо, Ноно, Лулу, Мэй-Мэй і Сісі. Ось, у такім парадку запомніце, гэта ўсе нашы персонажы. I don't think they'll like that. You sure you don't want to be Verver? Не, дакладна, не Вервер, давай без гэтага. Positive. That armband looks nice. Ён заўважыў лічбу. Yeah, I guess it's official. We're part of the disaster expedition now. Зайздросціш? Are you jealous? I'm doing all the hard work. Ён так само сабе жадае такое. So, you want
want an armband too? Maybe. You barely have arms. Not true. Anyway, I want a headband. Your head is humongous. You're gonna need so much cloth. I have a big brain. All right, Monsieur Big Brain. I'll see what I can do. Пошукаємо йому пов'язочку. Треба частіше в лагер заходити. О! Happy now? Ooh, this is the nicest thing ever. Наскільки сподобався подарунок. Okay. Then we. You sure you? The Grandis is so gentle. Who's going to protect them while Monoko's gone? They can take care of themselves. Really? They've got their bells. Don't worry. What do the bells do? Ringing the bells makes the Nevrons flee. Серйозно? А чому ми грам не користаємося? Коли дзвонить у дзвони, нейрони збігають. It only works on Nevrons with ears, so not every Тільки працює на нейрону з вушами. Well, now I'm worried. Yeah. Actually, me too. Куда идет Максим? Давайте побавимся, Азмаэль. Throwing rocks again. Mm-hmm. You should try. Eskia would be horrified that we're throwing stones into the lake. Or he'd be super happy because we're sending them soaring on fun little adventures. Oh, so they're like little rock expeditioners. Exactly. Would that make you Lumiere then? Yeah, I guess so. I'm launching them on their journey and watching them from afar. Stone after stone after stone. Knowing they'll never come back. Блін, вельми сумна розмова. Поетична, але вельми трохи депресивна для 16-годової. Poetic, but kind of depressing for a 16-year-old. Well, reality's depressing. Is that what you're writing in your notebook all the time? Depressing poetry. It's not all depressing. Why, what do you write about? You don't seem like a sunshine and rainbows type. Mostly poetic insults to use on Monoko. I'm currently comparing him to the backside of an owl. Actually, writing is cathartic for me. It helps. Getting the thoughts out of my head and onto the paper. Giving shape to my feelings. Can I see? Do I get to read yours? Mine's kind of personal. Well, so is mine. Yeah, but I bet you secretly want people to read it. Okay, fine. I'll let you read mine if I get to read yours. Okay, deal. Be kind, though. Yeah, I can't promise that. Ну, добре. Атрымалася Азмаэль трохі наладзіць сувязь. Але гэта мне трохі бянтэжыць, таму што мы наладжваем сувязь за Верксо, якому я не до конца давяраю. Feet? Don't worry. He's not interested in human feet. Ён дакладніў для Луны, што Моноко не цікавяць ногі людзей. And the bell? A gift from the Grandis. Amazing. I wonder if we can achieve something similar. I'll stick to my swords. I'm not too keen on turning into a Nevron. If we combine this with Pictos, could we selectively use Nevron abilities in battle? Okay, you seem busy. I'll come back later.
I've been wondering, why stay on the continent alone? Добре питання. Я на питаю, чому він не вернувся у Люм'єр. I did. О, почекай-ка, що у сенсі ти вернувся? I went back. Helped with the rebuild. Він допомог відбудувати город. After the fracture, we didn't have anything. Food, shelter. Після розділення не було нічого, ні їжі, ні де сховатися, нічого з Things цього. must have been chaotic then. Сьогодні не працюю. Я просто жадаю лагерь скончити і уже скончувати. Like the end of the world to bring out the best and worst in us. I almost missed those times. You know the dome shield? My father. Що за щит? Я все ще не упевнений. Це щит, який якраз таки Люм'єр обороняє, або що? Why'd you leave then? Those early expeditions, they were search and rescue. We didn't know about the Paintress then. We just wanted to find our loved ones. Перші експедиції були тільки для рятування просто людей з континента. Я нічого не ведаю про мастачку до гэтуль. Like my mother. I see. But this time, you didn't go back. People didn't trust me. Guess I'm hard to trust. Perhaps. Guess they thought I knew more than I did. Halfway to the monolith, I was betrayed. На полдороги до моноліта йому зрадили, і він ледь I've killed my виратався. interest in returning home. Після гэтага ён не жадаў вяртацца ў Люм'єр. Што ж здарылася? About you? Do you miss home? I spent my whole life studying the Paintress and the monolith. This is where I need to be. What a long-winded way to avoid answering the question. Yes, there are things I miss. You paint such a vibrant picture. If you must know what I really miss of Viennoiserie. Oh, good answer. I miss those too. What? I enjoyed this conversation. High praise. Так, і сіль. Monaco seems fun. Oh, yeah. Моноко Yeah, крутий. You guys got up to lots of trouble together. You guys getting us into more trouble now? An appropriate amount of trouble. I've spent some time with Gestrals. I'm not sure we had the same definition of appropriate. Let me guess. You've been to one of their arenas? Верса одразу здогадався, що вона була на арені у Playing Гістралу. European? Naturally. Naturally. Добре. Monaco. І не рекомендую час Bet you побавити, guys- так? Ну, добре. You guys get... Блін, а можна пропустити уже диалог? Я вже його читав тільки що. Ні, не река. Добренько, давайте я буду заховуватися, і я буду вас передавати далі. У принципі, нормально так ми локації позакривали, там попроходили, і додали яшчэ футфетишиста в нашу команду, і його сина, маленького гандляра. Добренько, передам вас до наступного, а наступним у нас буде... Зараз погадаймо, хто ёсць. Я, насамрэч, нікога не бачу. Дзіўна даволі. Окей, добра. Трэба бегчы ўжо працаваць. Я трохі гэтымі размовамі яшчэ затрымаўся. Я думаю, я яшчэ 10 хвілінак пасяджу, у выніку амаль паўгадзіны прасядзеў. Добрага вам дня. Жадаю вам добра папрацаваць, калі вы працуеце. Калі вы адпачываеце, добра адпачыць, а я пайшоў працаваць. Добрага вам дня. Бывайце.